здымайце, не. Так, зараз, оп. І оно ці не По будзе. ідеі павінна быць яно. Давайте глядзець. Ну, і павінна выдасць экран. Так, сігналу. Нет сігнала. Так, тут подлучшено. Тут яно... А куди яно тут ідзе? Ну-ка, куди ідзе шнурок ад гэтага? Це твой? І он. Не, ну 8. Тут что-то, вождемяки, все у него тут. Все повинно працювати. Так. Все одно это показывать не будут зараз, это коли только можно на твой опыт. А, ну гэта телеграм будзе. Никто не... Ну, хоть, блин. Зараз. Собаки. Так можна гэта. Ну. Как говорится, все. Так, добрый день, шановные. Сегодня мы с вами в этот спекотный варшавский день, выходный, поговорим про уладу, территорию, колониализм, колонии, чым это все адрозніваецца паміж собой у давние часы. Як это выглядае сегодня, может быть, так само трохи закранем. Так что сегодня у нас с вами, в принципе, 4 человека, які больш-менш ведаюць предмет. Игорь у нас специалист по философской думце нового часу. Господар Александр у нас специалист по 19 стагоддзю. Господар Евген у нас специалист, в принципе, по там, Колумбовой Америки, наколькі памятаю, и всяких таких речах в оригинале, а не в сучасных СМИ. Так что пачнем, хіба што, каб не губляць час, з выступа Ігоря Бортніка. А по 20 хвилин у нас буде сьогодні виступ і потім обміркування. Дякую. Добрий день. Я сьогодні буду розповідати про проблему улади у ранній новий час. Ми поговоримо про 16-17 стагоддя, такий переломний час у історії Європи, переход від домодерна до сучасного громадства, докладній початок цього переходу. Ну і перед цим трошки треба зрозуміти, якою влада була до цього часу, у середньовічні часи. То есть, коли ми беремо, наприклад, держави середньовіччя, то улада у їх зовсім не подобна на сучасну. То есть, коли ми там уявляємо сучасну владу з її апаратом, там, чиновниками, гэтага усяго там не було. Основою улади був механізм такого
примусу, гвалту і у той же час річ, яку можна назвати продаж безпеки. Ну, значить, територія з її насельництвом контролювалася різними феодальними правителями, королями, князями, які ворогували між собою, і війни поміж ими закранали, звісно, усе насельництво, і якби для подуладного насельництва ось эти феодалы выступали такими своего рода оборонцами, за что отрымливали материальные выгоды у выгляде данины і різних інших повинностей. Так само для середньовічного часу улада характеризувалася таким персоналізмом. Це значить, що не було істотного такого адрознення поміж державой і монархом у якості криниці улади. Тобто там, наприклад, військо було не просто державне військо, а військо там короля чи князя. Скарб одночасово і державний, і там королівський чи князький. Відповідно, не було виразно такого поділу, який ми зараз привикли бачити, поміж державою і громадством. Ну, а контроль над територією осуществлявся таким чином, що вищий сюзерен, монарх передавав, так би мовити, у кормлення, у лен, некую частку подуладної території своїм васалам, представникам свого окруження, які фактично осуществляли повну владу на цій території, адміністраційну, судову, податкову, заховуючи вірність своєму вищому сюзерену чи сеньору. І у цей період сформувалася така практика заключення договору поміж сюзереном і васалом як основа для заховання влади, яка предугледжувала взаємні обов'язки. Але коли ми вже перейдемо до нового часу, ці докладні періоду такого позднього середньовіччя, раннього нового часу, починаючи там з 13-14 по 16-17 століття, то тут відбувається вже розложення ось цієї феодально-ленної системи. Чому? Це особна тема, шмат можна про її говорити. Ми поговоримо про те, як це відбувалося на трансформації влади. Тобто на розложенні ленної системи виграли два актори. З одного боку монархи, тобто відбувалася поступова централізація влади, формування зачатку державного апарату у вигляді чиновників, у вигляді стаціонарного війська, і одночасово з'являються інститути сословного самокерування. Тобто сослов'ї, шляхта, представники різних городів, у некоторих країнах навіть селянські супольності, наприклад, Швейцарія чи Швеція, отримують певні прави, привілеї і домагаються доступу до прийняття уладних рішень. І поступово поміж ось цими двома акторами, поміж монархами і поміж цими сословними супольностями відбувається конфлікт, який вирішається або у бок централізації влади до узмацнення ролі монарха, або до певного компромісу і симбіозу сословних структур і монархічних інститутів, або, як ми поглядимо на випадку Речі Посполітої, до домінації менавіта структур сословного самокерування. Ну і ще у цей період відбувається деперсоналізація влади. Тобто з'являються такі ось поняття, як корона, королівство. Ну, вони з'являються і раніше, але вони набувають новий сенс, коли ми говоримо там про монархічну державу. Тобто корона – це не просто уладання короля, а це держава, це особний інститут, відділений від персони короля. Королі зміняються, але держава як інститут застається. І зміняється розуміння ролі монарха не просто як уладара усього, а як чиновника, самого важного у державі, який виконує важнішу функцію, навіть коли його влада передається по спадщині, але все-таки його функція з'являється другосною у порівнянні з державою, а не тоєсною їй. І традиція феодальних договорів, про які я вже говорив, тут трансформується у традицію договору об уладі поміж державою і ось цими сословними супольностями. Перш за все шляхти, ну у шерегу країн велику роль відіграють ще й багаті
уплывовыя гарады. І вось менавіта гэтыя дагаворы можна разглядаць як такую першасную спробу прававога усталявання адносін паміж дзяржавай і грамадствам. Ну, самы вядомы і адзін з першых прыкладаў вось такого дагавору — Вялікая хартыя вольнасці ў Англіі 1215 года. У нашай традыцыі, мы ўжо пазней пра гэта пагаворым, такія дагаворы з'яўляюцца ўжо ў 16 стагоддзі. І гэтыя дагаворы прадугледжваюць узаемныя абавязкі паміж манархам і паміж грамадствам. Ну, грамадства, не ўсё грамадства, як мы зараз разумеем, то есть усё насельніцтва, а вось толькі тыя саслоўныя супольнасці, якія валодалі прывілеямі, то есть рэальна это меншасць грамадства. З аднаго боку манарх абавязваецца абараняць і правіць у згодзе з правам, з другого боку саслоўныя супольнасці абавязваюцца падпарадкоўвацца ўладзе манарха. Ну а калі манарх парушае дамоўленасці, парушае абавязкі, то вось эта супольнасць мае права на пэўнага роду супраціў у адносінах. Ну вось магу адзін з прыкладаў формулы дагавору падчас каранацыі, якую заключалі кароль і саслоўі каралеўства Арагон. Мы, якія значым гэтулькі, колькі і вы, робім вас нашым каралём і панам з умовай захавання нашых правоў і вольнасцю, а калі не, то не. І вось было заяўлена ў назве майго дакладу паняцце суверэнітэту, і яно менавіта з'яўляецца ў гэты час, бо з'яўляецца разуменне аб нейкай адзінай крыніцы ўсёй улады ў дзяржаве. І вось першым паняцце суверэнітэту жыў французскі філосаф і прававед Жан Баден у другой палове 16 стагоддзя ў сваёй працы «6 кніг аб рэспубліцы», дзе ён характарызаваў суверэнітэт як вышэйшую, абсалютную і непадзельную ўладу над насельніцтвам пэўнай краіны, пэўнай дзяржавы. Выбачаюся. Але, канешне, разуменне гэтага з'явы, феномена самого суверэнітэту, яно было ўжо і раней. Пэўныя яго элементы утрымліваліся яшчэ ў такім лацінскім, паходзячым са старажытнай рымы тэрміне «маестас». То есть разуменне ўлады як нейкай першай крыніцы іншых форм улады, якія рэалізуюцца ў дзяржаве, таксама існавала ў розныя часы. І тут яшчэ паўстае пытанне, а хто з'яўляецца носьбітам гэтай крыніцы ўлады? Баден лічыў, што манарх, але з гэтым былі згодныя далёка не ўсе. Шматлікія вучоныя, тэарэтыкі тых часоў лічылі, што крыніца ўлады — гэта народ. Але зноў жа, народ не ў сучасным сэнсе, як уся сукупнасць людзей. Народ — это толькі прывілеяваныя саслоўі, станы. Так? Вось, па сутнасці, упершыню такая думка была высунута ў трактаце такого італьянскага філосафа і прававеда, як Марсілій Падуанскі, «Абаронца міру» ў 1324 годзе. Яна атрымала накірунак у пэўных універсітэцкіх колах, а асабліва набыла распаўсюджання падчас рэлігійных войн у 16 стагоддзі падчас супрацьстаяння рэфармацыі і контррэфармацыі. Такім чынам мы бачым, што ёсць адна традыцыя, згодна з якой крыніца ўлады, суверэн — гэта манарх, і адпаведна усе павінны яму падпарадкоўвацца. Эта ідэалогія выкарыстоўвалася ў тых дзяржавах, дзе ў першую чаргу адбывалася моцная цэнтралізацыя дзяржаўнага апарату вакол асобы манарха. На першую чаргу это Францыя, асабліва ў 17 стагоддзі. Вось менавіта адтуль паходзяць асноўныя тэарэтыкі это накірунку, пачынаючы з Бадена. А другая думка, што крыніца ўлады — гэта народ у форме саслоўных супольнасцяў, які выбірае канкрэтную форму праўлення, манархія, арыстакратыя там ці дэмакратыя, які з'яўляецца носьбітам найвышэйшай заканадаўчай улады, то есть вызначае галоўныя фундаментальныя канстытуцыйныя законы, выбірае носьбіта улады і заключае з імі дагавор аб уладзе, што прадугледжвае ўзаемныя абавязкі і мае права кантраляваць выбраную ім уладу. У выпадку парушэння правоў якой ён мае права на супраціў. Ну вось найбольш вядомымі
тэарэтыкамі такого накірунку былі, напрыклад, французскі ідэолог рэфармацыі Теодор Беза ці шотландскі, зноў жа, рэфарматар Джордж Б'юкенен, але не толькі рэфарматары, прадстаўнікі контррэфармацыі таксама. Напрыклад, іспанскі езуіт Хуан де Марыяна мысліў у тым жа самым накірунку. Адпаведна, і паняцце суверэнітэту ў 17 стагоддзі набывае розныя рысы, і таму і зараз вось у гістарыяграфіі розныя навукоўцы прытрымліваюцца розных трактовак суверэнітэту. Адны ідуць за Бадэнам, сцвярджаючы, што гэта такая пастаянная непадзельная ўлада ў дзяржаве, іншыя, як ідуць, напрыклад, за традыцыяй нямецкага прававеда Хрысціяна Безольда 17 стагоддзя, які высунуў прынцып падзеленага суверэнітэту паміж рознымі інстытутамі ўлады ў дзяржаве са змешаным праўленнем. То есть і манарх, напрыклад, і народ з'яўляюцца носьбітамі суверэнітэту і ўдзельнічаюць у ягонай рэалізацыі. Ёсць пасярэдняя пазіцыя, напрыклад, нямецкага прававеда Яна Гальтузія, які сцвярджаў, што суверэнітэт аддзельны, але адрозніваў уладу устаноўчую, то есть сапраўды суверэнную, якая вызначае фундаментальныя правы і форму дзяржаўнага ладу, і устаноўленую уладу, то есть тую, якая ажыццяўляе непасрэднае кіраванне на аснове дагавора аб уладзе. Ну і зараз перайдзем да нашых земляў, да Вялікага княства Літоўскай Рэчы Паспалітай, разгледзім, што ж адбывалася там. Таму што, як я казаў, у розных дзяржавах развіццё ў гэтым перыяд ішло ў розным накірунку. Напрыклад, Францыя, там Данія, многія германскія дзяржавы рухаліся ў накірунку ўзмацнення манархічнай улады, аслаблення саслоўных супольнасцяў і, адпаведна, разрастання дзяржаўна-бюракратычнага апарату. У некаторых, напрыклад, Рэспубліка Злучаных Правінцый, Галандыя ў першую чаргу, а потым і Англія ў 17 стагоддзі перавагу набываюць менавіта саслоўныя супольнасці. Хаця там уже якраз такі мы бачым перавагу не столькі шляхты, колькі бурна развіваючыхся вялікіх гарадоў з іх багатым купецтвам. У Рэч Паспалітая уяўляла сябе выпадак дамінацыі менавіта саслоўных супольнасцяў, але з вялікай спецыфікай. Уся саслоўная ось эта супольнасць, народ у тым разуменні зводзіўся фактычна да аднаго саслоўя, да шляхты. Вялікае княства Літоўскае ў гэтым плане таксама мела сваю спецыфіку, бо перад Люблінскай уніяй, калі адбылося ўжо і канчатковае аб'яднанне з польскім каралеўствам, тут ужо назіраецца такая істотна выражаная дамінацыя такого арыстакратычнага органу ўлады паноў-рады, які спачатку выконваў проста дарадчую функцыю пры вялікім князю, але потым фактычна ператварыўся у самастойны, з улікам таго, што вялікі князь пераважна знаходзіўся ў Польшчы, будучы адначасова польскім каралём, самастойны інстытут, які фактычна браў на сябе важнейшыя заканадаўчыя, выканаўчыя і судовыя функцыі. Напярэдадні Люблінскай уніі ў Вялікім княстве Літоўскім адбыўся шэраг рэформ, што было зацверджана другім статутам Вялікага княства Літоўскае 1566 года, які прыпададняў ягоны лад да ладу польскага каралеўства, але рэчаіснасць заставалася іншай. Рэчаіснасць это заключалася ў дамінаванні, перш за ўсё, магнатэрыі. Ну, для того, каб пра гэта больш падрабязна гаварыць, трэба ўсё ж такі звярнуць увагу на спецыфіку палітычнай сістэмы вось ужо аб'яднанай польскай дзяржавы, польскае каралеўства і Вялікае княства Літоўскае, Рэчы Паспалітай. Сам тэрмін Рэч Паспалітай — это такі пераклад з лацінскага рэспубліка, агульная справа, і гэта слова мела шмат значэнняў. Гэта не проста дзяржава, і тым больш не назва дзяржавы, як зараз большасць думаюць. Гэта у першую чаргу супольнасць усіх паўнапраўных грамадзян дзяржавы, а імі была, як мы ўжо зразумелі, шляхта. І часта яшчэ Рэч Паспалітая разумелася як адзінства гэтай супольнасці
у сімбіёзе трох кіруючых элементаў: монарха, караля, сенату і шляхты, народа, якія ажыццяўляюць кіраванне на аснове сумеснай згоды. То есть такі тып праўлення ў той час называлі змешанае праўленне, змешаны лад, і амаль што ўсе інтэлектуалы Рэчы Паспалітай лічылі, што змешаны лад – гэта самая лепшая форма праўлення, бо ён выбірае ў сабе самыя лепшыя элементы ўсіх трох вядомых на той час з часоў Арыстоцеля форму праўлення: монархія, праўлення аднаго, што ўвасоблена ва ўладзе караля; арыстакратыя, праўленне лепшых, найбольш знатных, нямногіх, што ўвасабляецца ў дзейнасці сената; і дэмакратычны элемент, які ўвасабляецца у дзейнасці шляхты, якая разумелася як народ у той час, які выбіраў сваіх прадстаўнікоў у ніжнюю палату сойма, заканадаўчага органу ўлады, ажыццяўляў уладу на павятовых сойміках, земскіх судах і іншых інстытутах саслоўнага самакіравання. Адпаведна, для Рэчы Паспалітай была уласцівая слабасць цэнтралізаванага апарату дзяржаўнай улады і ў той жа час моцнае развіццё інстытуту саслоўнага самакіравання. То есть многія функцыі, напрыклад, звязаныя са зборам падатка, з камплектаваннем войска, якія, напрыклад, у Францыі ажыццяўлялі чыноўнікі, падпарадкаваныя каралю, тут ажыццяўлялі камісіі, створаныя непасрэдна на соймах і сойміках самой шляхты на аснове самакіравання. І вялікую ролю у фарміраванні спецыфікі палітычнага ладу Рэчы Паспалітай адыграла практыка без каралеў. То есть Рэч Паспалітая это была не спадчынная монархія, а такая монархія, дзе караля выбіралі. Выбіралі яго, прычым на аснове непасрэднага галасавання з удзелам усіх паўнапраўных грамадзян, то бок прадстаўнікоў шляхецкага саслоўя. То есть кароль паміраў, абвяшчаліся новыя выбары, на якіх мог прыняць удзел кожны шляхціц. І вось ужо першыя такія выбары, якія адбыліся ў 1573 годзе, спарадзілі шмат праблем і заадно дапамаглі станаўленню шэрагу інстытутаў гэтай дзяржавы. Напрыклад, інстытут канвакацыйнага сойма, які збіраўся напярэдадні выбараў элекцыі, які падсумоўваў вынікі папярэдняга праўлення і прызначаў выбары. Склаўся інстытут канфедэрацкіх судоў падчас бескаралевы, але асноўнае, што тады выпрацавалася форма дагавору паміж абраным монархам і палітычнай супольнасцю, народам, шляхтай на аснове дагавору. Вось першы выбраны кароль Генрых Валуа, это французскі прынц, будучы французскі кароль, быў абраны ў 1573 годзе ў якасці караля пастолькі, паколькі ён абяцаў выконваць генрыкавы артыкулы, то есть спіс умоў, якія падрыхтавалі прадстаўнікі шляхты Рэчы Паспалітай у якасці перадумовы яго на абранню. Яны замацоўвалі права вольнай лекцыі, яны замацоўвалі шэраг абмежаванняў манархічнай улады, напрыклад, забарона для монарха прызначаць сабе пераемніка, самастойна праводзіць знешнюю палітыку, абвяшчаць вайну, склікаць паспалітае рушэнне, выдаваць законы, вяршыць суд і так далей. Абавязак раз, прынамсі, на 2 гады склікаць вальны сойм, як вышэйшы заканадаўчы орган, прытрымлівацца свабоды веравызнання для шляхты ў межах хрысціянскіх веравызнанняў. І яшчэ ў гэтых артыкулах замацоўвалася права шляхты адмовіцца ад паслушэнства монарху, калі ён гэтыя умовы не выконвае. Ну, там, праўда, з Генрыхам Валуа выйшла такая гісторыя, што ён абяцаў прысягнуць падчас каранацыі на гэтых правах, ну, але падчас каранацыі сказаў, што яшчэ трэба падумаць, а праз 4 месяцы ўвогуле ўцёк з Польшчы, бо вызваліўся французскі трон, он стаў французскім каралём, потым
на 2 гады у Рэчы Паспалітай зноў было без каралеў, і вось уже наступны выбраны кароль Стэфан Баторый у 1576 годзе зацвердзіў гэты генрыкавы артыкулы, і потым ужо ўсе наступныя каралі заўсёды пры каранацыі пацвярджалі гэтыя генрыкавы артыкулы, таксама асобным документам так званай пакта канвента, які ўключалі ў сябе ўсе правы і прывілеі, пацверджаныя раней манархамі, і часта яшчэ шэраг дадатковых умоў, якія падчас пэўных бескаралеўяў высоўваліся тым ці іншым прэтэндэнтам на ўладу. І каранацыя пры гэтым выступала як фармальны акт дагавору аб уладзе паміж абраным народам і манархам шляхтай. І вось тут трэба адзначыць спецыфіку Вялікага княства Літоўскага, калі мы гаворым пра народ. То бок ўсё-такі ў польскім каралеўстве склалася ў 16 стагоддзі традыцыя даволі актыўнага такога грамадзянскага ўдзелу ў палітычных справах, не толькі вышэйшай групы шляхты, так званых магнатаў, але і сярэдняй шляхты, часткова нават дробнай. У Вялікім княстве Літоўскім сітуацыя была трошкі іншая. Тут была моцная традыцыя, згодна з якой фактычна ўсе важнейшыя палітычныя правы вырашала даволі вузкая група буйных магнатаў. Хаця пасля Люблінскай уніі фармальна прадстаўнікамі палітычнага народу была ўся шляхта. Нават яшчэ прадстаўнікі сталічнага горада Вільні, якія з дарадчым голасам мелі сваіх прадстаўнікоў у Сойме, заяўлялі, што мы таксама частка народу, але ў шляхецкай грамадскай думцы было іншае меркаванне на гэты конт. Лічылася, што палітычны народ роўна шляхта. Дык вось фармальна народам ВКЛ былі ўсе прадстаўнікі шляхецкага саслоўя. Але фактычна, калі мы возьмем палітычную гісторыю другой паловы 16-17 стагоддзя, мы бачым, што, канешне, з боку сярэдняй шляхты былі ўжо таксама спробы неяк эмансіпіравацца ад уплыву магнатаў, самастойна імкнуцца вырашаць нейкія пытанні, але ўсё-такі галоўную ролю адыгрывала магнатэрыя. Это было абумоўлена шэрагам абставін. Па-першае, велізарная матэрыяльная перавага. То есть магнаты валодалі агромнымі багаццямі, непараўнальна ў большай прапорцыі, чым там няроўнасць будзе паміж магнатамі і сярэдняй шляхтай у польскім каралеўстве. Па-другое, як правіла, усе вышэйшыя дзяржаўныя пасады і звязаныя з імі выгоды таксама знаходзіліся ў руках невялікай колькасці магнацкіх родаў. Ну і па-трэцяе, склалася ўжо пэўная традыцыя. То есть, напрыклад, для прадстаўніка сярэдняй шляхты зрабіць кар'еру, рэалізаваць свае амбіцыі было прасцей не ў супрацьстаянні магнатэрыі, а наадварот, шляхам уваходжання ў спіс давераных асоб, кліентэлы нейкіх магнатаў. Напрыклад, адна з самых вядомых постацяў гісторыі ВКЛ Леў Сапега паходзіў не з самага, скажем так, багатага роду, але кар'еру ён зрабіў за кошт таго, што з маладосці стаў даверанай такой асобай пры двары бержанскіх радзівілаў, з дапамогай іх атрымліваў адукацыю, рабіў кар'еру, а ў выніку потым сам дасягнуў статуса магната і ўжо ў сталыя гады быў кіраўніком групоўкі, якая канфліктавала з радзівіламі, сваімі колішнімі, так сказаць, дабрадзеямі. Таму вось перавага магнатэрыі, якая выступала ад імя народу ў палітычных розных канфліктах, у палітычнай барацьбе ў Вялікім княстве Літоўскім, гэта будзе яе такая істотная сутнасная воля. І ўжо вось падчас бескаралеўяў першага, другога, трэцяга, вось якія былі найбольш бурлівымі і прынеслі шмат важных новых інстытутаў і вырашэнняў нейкіх палітычных праблем у Рэчы Паспалітай. Вот эта палітычная эліта, перш за ўсё магнатэрыя, вельмі актыўна дзейнічае, абараняючы свае правы на ўдзел у суверэнітэце. То есть она заўсёды падкрэслівае тое, што выбары караля і прыняцце умоў ягонага праўлення немагчымыя без удзелу прадстаўнікоў Вялікага княства Літоўскага.
Можна гаварыць нават пра фарміраванне пэўнай тэндэнцыі стварэння дагавору аб уладзе падчас бескаралеўяў на траістай аснове паміж манархам і двума палітычнымі народамі, польскім і літоўскім. Ну, напрыклад, возьмем выборы уже упомянутого Стэфана Баторы ў 1576 годзе. Спачатку ён быў выбраны выключна толькі прадстаўнікамі польскай кароны. І калі ўжо адбывалася на каранацыю ў Кракаве, прыехалі паслы з галоўнага з'езда ВКЛ у Мсцібогаве, дзе тытулавалі яго не каралём яшчэ, а князем. Просто мы цябе не выбіралі, мы вось прывезлі свае умовы, калі ласка. Вось наши там умовы, это роўнае права вольнай лекцыі да двух народаў, польска і літоўска, правядзенне соймаў не толькі ў Польшчы, але на перамену ў Вялікім княстве літоўскім, пашырэнне складу сенату за кошт прадстаўнікоў ВКЛ. Стэфан Баторый частку патрабаванняў прыняў, частку сказаў, што ну, прымем хутка на наступным сойме, і ў выніку яго прызналі каралём, і ён, адпаведна, таксама злажыў прысягу для пасольства Вялікага княства Літоўска. То есть тут вось мы бачым пэўны кампраміс. Яшчэ больш выразна гэта з'ява была відаць падчас трэцяга бескаралеўя, калі ў якасці адной з умовы прызнання каралём Жыгімонта Вазы з боку Вялікага княства Літоўска было зацвярджэнне ім, вядома, трэцяга статута Вялікага княства Літоўскага. Ну, там былі яшчэ розныя умовы. Ну, калі так падугульняць, то ўдзел у суверэнітэце эліты Вялікага княства Літоўска уключаў у сябе права выбару манарха і вызначэння яго кампетэнцый, удзел у заканадаўчай, судовай уладзе, у вяршэнстве ўлады ў фарміраванні рэлігійнай палітыкі на тэрыторыі ВКЛ, удзеле ў ажыццяўленні знешняй ваеннай палітыкі, асабліва прызнання вырашальнай ролі ВКЛ у знешняй палітыцы на ўсходнім накірунку маскоўскай дзяржавы. Вось зацвярджэнне Жыгімонтам Вазам у студзені-лютым 1588 года статута ВКЛ і шэрагу умоў высунутых можна разглядаць як такую праяву даговора аб уладзе паміж каралём і літоўскім палітычным народам. Канешне, у дальнейшым практыка показала, што там было шмат супярэчнасцяў у іх рэалізацыі, але палітычная эліта ВКЛ заўсёды вельмі актыўна, асабліва ў канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя выступала за захаванне сваіх правоў. То есть размова ішла не пра тое, што яна імкнулася неяк адасобіцца, сепарироваться ад польскае каралеўства. Не, справа ішла пра тое, што яна выступала за як мага большы ўплыў у рэалізацыі ўлады ў межах вось этой супольнай дзяржавы, якую мы зараз называем Рэччу Паспалітай. Таким чынам, можна сказаць, што Рэч Паспалітая была пэўным такім выключэннем з гісторыі 16-17 стагоддзя ў тэндэнцыях развіцця ўлады, якая праяўлялася ва ўзмацненні суверэннай улады саслоўнай супольнасці, якая зводзілася фактычна да толькі аднаго саслоўя. Вось такі польскі даследчык Антоні Мончык называў эту з'яву перамогай перыферыі, калі не цэнтралізаваная манархічная ўлада стала дамінаваць, а сукупнасць вось такіх цэнтраў прыняцця рашэння, якія складваліся вакол уплывовых магнатаў і шляхецкіх лідараў. Ну, а пры гэтым спецыфіка Вялікага княства Літоўска ў межах Рэчы Паспалітай была у дамінаванні магнатэрыі ў межах народа шляхты і ў даволі актыўным падкрэсліванні з боку упамянутага літоўскага народу свайго права на ўдзел у рэалізацыі суверэнітэту ў межах Рэчы Паспалітай, узаемадзейнічаючы як з манархам, так і з польскім палітычным народам. Дзякуй за ўвагу. Дякую. Ад себе трохі дадам яшчэ момант, што падчас вось этого бескаралеўя трэцяга, прынамсі, Жыгімонт Ваза выдаў адмысловы прывілей для Рэчы Паспалітай Літоўскай, для шляхты Рэчы Паспалітай Літоўскай па лаціне і на польскай, і на беларускай мове. Паведна, там прызнаёлася само існаванне асобнага народу, вось палітычнага, калі Ігор гаварыў пра гэты народ. Ну і адпаведна таксама была вельмі вялікая традыцыя ў нас таго, што наш
ўсё ж такі гаспадар, ён называўся гаспадаром, государем в выпадку з расіянамі. Вось, то есть традыцыя такая, якая шла яшчэ з старажытна-рускіх часоў, адпаведна са старажытна вось гэтых яшчэ кіеўскіх там часоў. Вось, а зараз тады перададзім і пагаворым мікрафон да гаспадара Евгения Красуліна і пагаворым пра тое, як выглядала ўлада над тубыльскімі народамі з пункту гледжання еўрапейскіх каланізатараў. Альбо, наадварот, як выглядалі эти страшные белые люди на конях с пункту гледжання індзейцаў. Дзень добрый, шановное господарство. Переход на микрофон. Дякую. Памятаю мяне неяк ўразіла, калі яшчэ жыў у Маскве, гэта было ў 90-х, прыязджалі да нас дзеячы беларускай культуры, у тым ліку барды беларускія. Ну і вось Віктор Шалкевіч неяк выканаў цудоўную песню пра абітальнікаў Цэнтральнай Амерыкі, дзе ён іх называў папуасамі. Страшуся, што стаўленне беларусаў да абітальнікаў не толькі Цэнтральнай Амерыкі, увогуле Лацінскай Амерыкі не надта змянілася з таго часу. Тым не менш, зноў вось, калі размаўляю з аўдыторыяй наконт падзеяў эпохі вялікіх геаграфічных адкрыццяў ці нават да яе, тое, што тычыцца новага свету і іншых нееўрапейскіх рэгіёнаў, даволі часта даводзіцца чуваць, навошта нам гэта не цікава, распавядзіце лепш тое, што цяпер адбываецца. А насамрэч, калі мы кажам пра гэтыя ўсе справы, наадварот, мы, власна кажучы, пра сабе-то і размаўляем. Бо, па сутнасці, няма ніякай розніцы паміж намі і тымі, хто плыў у канцы 15 стагоддзя у бок амерыканскіх кантынентаў і тых, хто, власна кажучы, іх сустракаў. Гэта даволі цяжка зразумець нам, бо мы ведаем, у нас вось гэта і канцэпцыя прагрэса, так, што людзі развіваюцца, людзі змяняюцца. Школу французскую аналу мы ўсе ведаем. Можа, і не ведаем, но жывем яе запаветамі, што людзі змяняюцца тое, што завецца менталітэт, дзіўны тэрмін, які ніяк не магу знайсці напаўнення гэтага тэрміну. А зноўку ў рэчаіснасці сядзіш, чытаеш дакументы той эпохі і бачыш, наколькі мы аднолькавыя, і вось наколькі замест таго, каб глядзецца нам у люстэрка, дзе мы толькі сабе і бачым, мы можам крышачку адвесці ў бок свой позірк і паглядзець, а як у іх, і высвятляецца, што гэта не столькі ў іх, колькі ў нас ва ўсіх. І калі мы глядзім на вось гэтую праблему сустрэчы, як прынята паліткарэктна казаць, сустрэчы цывілізацыяў, тое, што раней звалося адкрыццё Амерыкі, так, усе бачаць гэтую карцінку, усе пазналі, дарэчы, што гэта. І гэта добра, што не пазналі, бо гэта, уласна кажучы, мадэль Санта-Марыі, флагманская карабля экспедыцыі, першай экспедыцыі Калюмба ў Новы свет. Але праблема ў тым, што ніхто не ведае, як выглядала Санта-Марыя. Ёсць апісанне, ёсць прыгадванне, да якога клясы караблёў належала Санта-Марыя. Ну і вось, абапіраючыся на выявы гэтай клясы караблёў, яе рэканструююць. Так што гэта не столькі карабель Калюмба, колькі вобраз, вось гэты вобраз сустрэчы цывілізацыяў і тое, як гэтыя цывілізацыі ўзаемадзейнічалі, што яны чакалі адна ад адной і чаго яны дамагліся ў выніку. І зноўку, вось, калі бярэш гэтыя чаканні, гэтыя высілкі, гэта інтэлектуальныя пошукі канца 15-16 стагоддзяў і пажэй. І, дарэчы, гэта не толькі тычыцца філасофскіх нейкіх праблемаў ці праблемаў ўзаемадзеяння прадстаўнікоў розных народаў, гэта яшчэ і вельмі цікавы стос адміністравання, адміністрацыйных праблемаў арганізацыі кіравання калоніямі метраполій,
гэта эканамічная філасофія, можна так казаць, падыходу да вось гэтага ўзаемадзеяння метраполія і калонія. Ну і зноўку вось гісторыя, у першую чаргу Іспанскай Амерыкі і таксама ў параўнанні з гісторыяй англасаксонскага каланіялізму ў Паўночнай Амерыцы, паказвае, наколькі бываюць непростымі мэты і задачы іхняе спалучэння паміж манархіяй ці імперыяй у больш шырокім сэнсе і тымі людзьмі, хто непасрэдна ажыццяўляе вось гэтую палітыку монархіі на тэрыторыі калоніі, то бок каланізатары ці канкістадоры на першым, скажем так, этапе. Зараз паспрабуем рэанімаваць нашу каравеллу. І калі казаць пра, ўжо пераходзіць да непасрэдна нашай тэмы, у цэнтры нашай тэмы мы, на жаль, не можам ахапіць усю цікавую гісторыю каланіялізму еўрапейскага. Гэта вельмі цікавы аповед за сваёй структурай, са сваёй зноўку філасофіяй, з нашай рэфлексіяй на гэта. Вось таму мы сёння засцярожымся на новым свеце, то бок на амерыканскіх кантынентах. Там два, скажем так, было тыпу каланіялізму, пра гэта мы паразмаўляем потым. А пачнем менавіта вось з адкрыцця і першага гэтага шоку нечаканага, які накрыў не толькі тых нешчасных жыхароў новага свету, якія пабачылі вось гэтыя гіганцкія для іх лодкі і барадатых мужикоў з дзіўным адценнем скуры на гэтых лодках, але і тых, хто прыплыў, і галоўнае тых, хто дачакаўся такіх навінаў у самой Еўропе. І калі казаць пра арганізацыю экспедыцыі Калюмба, якая прывяла вось да гэтага глобальнага шоку, ну, я думаю, усе памятаюць, так, калі гэта было. Калі студэнту няма за што паставіць залік, у мяне ў запасе апошняе гэтае пытанне ключавое. Ну, у якім годзе Калюмб адкрыў Амерыку? 1492. Добра. 12 кастрычніка, дзень Амерыкаў, зноўку тое свята, дарэчы, якое у пляне дэкаланізацыі згубіла сваю палітычную карэктнасць. І нагадаю вам, калі ўсё чалавецтва рыхтавалася адзначыць 500-годдзе адкрыцця Калюмба, у Нікарагуа яму вынеслі, не ў Нікарагуа, выбачаюся, у Сальвадоры яму вынеслі смяротны вырак. І урачыстая была праведзена цырымонія публічнага пакарання. На плошчу вынеслі партрэт Калюмба, і гэты партрэт быў расстраляны з лукаў. Но гэта зноўку, гэта ілюстрацыя да тых эмоцый, якія віруюць вакол гэтай тэмы. Ну а што тычыцца канца 15 стагоддзя, зноўку крышачку нагадаю ў кантэксце. 92 год, 1400, гэта завяршэнне рэканкісты, калі хрысціяне адваявалі, дакладней выціснулі, выкінулі ці потым асімілявалі мусульманаў, якія панавалі на гэтай паўвыспе аж з пачатку 8 стагоддзя. І вось як толькі гэта завяршылася, ідуць урачыстасці, якраз ідуць урачыстасці вызвалення Іспаніі ад мусульманаў, і тут прыходзіць Калюмб са сваім праектам. Вось гэты праекцік, уласна кажучы, вядомы, Калюмб яго сам апісваў. Гэта абяцанне, канечне, у першую чаргу скарбаў, вялікіх скарбаў, якія можна здабыць, праплыўшы туды, у Індыю, як тады лічылася. І там ёсць проста перачень гэтых скарбаў, якія Калюмб абяцае каталіцкім монархам Фердынанду і Ізабелле. І, власна кажучы, гэта даволі захапляльная такая перспектыўка вымалёўвалася. І каталіцкія монархі, якія толькі зрабіліся вось гэтымі самымі першымі іспанскімі монархамі. У першую чаргу вось гэтая жанчына, гэта Ізабелла, якую можна смела лічыць першай каралевай Іспаніі. Да гэтага яна была каралевай Кастыліі. І вось яна першай зацікавілася перспектывамі прадпрыемства Калюмба не з пункту гледжання нейкай эканамічнай выгады, а ў першую чаргу з пункту гледжання распаўсюду хрысціянства, што вельмі моцна паўплывала на далейшую ўсю палітыку
якую праводзіла іспанская манархія ў калоніях, асабліва на першых этапах гэтай палітыкі. Калі Калюмб сплаваў, не будзем, конечно, разбіраць усе гэтыя перыпетыі ягонага падарожжа, там вельмі цікавыя гісторыі бывалі, ведаеце, магчыма, што былі на ускрайку бунту, ледзь не сарвалося адкрыццё Амерыкі, вось усё тое, што потым чакала людзей. Быў падман Кідалава, жудасная Радрыга де Трыяна, адзін з удзельнікаў экспедыцыі, матрос. Была абвешчана прэмія таму, хто першым заўважыць зямлю, ён заўважыў зямлю першым, закрычаў «Зямля», потым казаў «Дзе моя прэмія?». А Калюмб, атрымаўшы тытул адміралу мора акіяна, ён проста прысабечыў гэтую прэмію, і тут жа Трыяна пайшоў у апазіцыю, там жудасная была гісторыя з шматлікімі судовымі працэсамі, зноўку думаецеся, канец 15 стагоддзя, судовыя працэсы, значыць, матрос супраць адміралу мора акіяну, но працэс мог быць, перамога Радрыга де Трыяна не. Таму, прайграўшы ўсе судовыя працэсы, ён з'ехаў у Афрыку, прыняў іслам, вось, і памёр у выніку. Вось такая сумная гісторыя чалавека, які першы з еўрапейцаў афіцыйна пабачыў новы свет. Не будзем браць ужо там экспедыцыі вікінгаў. Но перайдзем да таго, а што вось было далей, як імперыя пачала ставіцца да таго, з чым ёй давялося сткнуцца. Калюмб радасна прывёз, яму пашчасціла, не паўсюль на амерыканскіх кантынентах водзіцца золата, но ён патрапіў у мясцовасці, дзе было золата. Ён прывёз яго разам з перлінамі, іншымі цікавымі рэчамі у Іспанію і прывёз 300 тутэйшых жыхароў. Мы будзем пакуль называць іх звычайным тэрмінам, для нас звычайным, індейцы. Ён прывёз у якасці рабоў, каб паказаць вось гэтым каталіцкім манархам. Ён радасна прывёў да Ізабеллы гэтых людзей. Вось, глядзіце, імперыя будзе багацець працоўнай сілай. Ізабелла, насуперак чаканням Калюмба, пагнала яго анучамі. Закрычала: «Ды як ты пасмеў? Ды што ты зрабіў? Ды навошта ты прывёз сюды божых стварэнняў з душамі і прапануеш мне, каталіцкай манархіне, каб я іх зрабіла рабамі?» Карацей, скандал был таксама страшэнны, і Калюмб вымушаны быў весці абратна гэтых людзей несчастных. Почему несчастных? Таму што значная частка памёрла на шляху ў Еўропу, а астатнія памёрлі на шляху абратна. Занадта вялікі быў стрэс для іх ад гэтага ўсяго і ад крыкаў каралевы у тым ліку. І вось тут якраз вызначылася тое, а чаго хацела насамрэч монархія там. Ад падарожжа Калюмба, ад ягонага адкрыцця. Ні перлінаў, ні золата яна хацела куды большага, яна хацела душы. Вось хто-небудзь бываў у Ватыкане, у музеі, ватыканскіх музеях? Бачылі гэты роспіс, гэта Пінтурыкіо, аўтар, гэта з пакояў папы Александра VI. Ён тут, уласна кажучы, намаляваны. Гэта, я думаю, усе пабачылі сюжэт, гэта адраджэнне. Пан Езус уздымаецца са сваёй грабніцы. Но для нас тут у першую чаргу цікавыя персанажы, я не ведаю, там будзе бачным ці не. Вось тут, у цэнтры, ну давайте вось там, дзе гэта велічальнае шкло было. Я зараз пераключу вось на гэты слайдик. Вось, гэта лічыцца першай выявай карэнных амерыканцаў у Еўропе. І, уласна кажучы, гэта першая выява, якую пабачылі еўрапейцы, бо не было мастакоў у экспедыцыі Калюмба, і вось Пінтурыкіо ўжо, за словаў удзельнікаў, апісаў гэтых людзей. І зноўку, вось уявіце сабе сітуацыю. Мы прылетаем на Марс. Так? Нарэшце Маск там арганізуе ўсё, запоўнілі ракету тых, каму надакучыла тут жыць. Пералетаюць на Марс, а там хопанькі, зелёныя чалавечкі. Якое пытанне адразу ўзнікае ў нас? Вось мы там
прызямліліся, ўжо бульбу пасеялі. Яна закаласілася, і тут, оп, зелёныя чалавечкі прыходзяць глядзець на гэтую бульбу, глядзець на нас. Маўляў, што вы тут ходзіце, мужчыны, замінаеце жыць. Вось якое пытанне? Так, цудоўныя вашыя прапановы. Вось пытанне-то далёка не такое простае. Менавіта, а чаму мы павінны з імі дзяліць гэтую бульбу? Власна кажучы, мы ж прыпёрліся на іхнюю зямлю. Вось што цікава, іспанцы, яны задумаліся ўжо адразу тады, а якое права мы ўвогуле маем на маёмасць, скарбы, жыцці, працу гэтых людзей, зямлю іхнюю. Вось каго мы сустрэлі там. І гэта нарадзіла даволі цікавую хвалю інтэлектуальнай вось такой рэфлексіі менавіта на гэтыя звесткі пра адкрыццё. І вось гэтыя людзі, прадстаўнікі метраполіі, ну, падаецца, так, мы з вами жывем у такі час, калі імперскасць, яна, ну, значнай колькасцю тубыльцаў, напрыклад, таго ж фейсбучыку, яна не тое, што не адвяргаецца, яна нават вітаецца. І мы маглі б чакаць ад людзей 15-го, пачатку 16-го стагоддзя такі ж рэакцыі. Так? Ну, зноўку памятаем, школа аналаў, людзі змяняюцца, менталітэт змяняецца. Вось гэта мы такія ўжо дарослыя развітыя, што разумеем, што гэта не ёсць хорошо. А тыя-то не разумелі, яны ўсё цудоўна разумелі. І вось гэта партрэт аднаго цудоўнага інтэлектуала таго часу. Это Франциско де Віторыя. Ён, уласна кажучы, быў лектарам універсітэцкім, чытаў у тым ліку лекцыі ў Саламанскім універсітэце, адзін з найвялікшых у той час цэнтраў інтэлектуальнага жыцця еўрапейскага, 16 стагоддзя. У першую чаргу ён вядомы Саламанскай школай эканамічнай, другой паловы 16 стагоддзя, адкуль пайшоў цяперашні эканамічны лібералізм. А вось пра гэтую школу першай паловы 16 стагоддзя, вось гэтую гуманістычную школу, якая цалкам магла б прэтэндаваць на той інстытут, дзе нарадзілася паняцце міжнароднага права, а не нарадзілася толькі таму, што ў Франциско де Віторыі была тая ж праблема, што і ў мяне, вельмі не любіў пісаць навуковыя працы, і таму ягоная пазіцыя вядома толькі па канспекце лекцыяў, які захаваўся, вось недавно быў уведзены зноў у навуковы зварот. І вось Франциско де Віторыя напісаў, скажем так, склаў канцэпцыю о праве людзей на гандаль і на падарожжа. І з гэтага ён вывеў канцэпцыю справядлівай вайны, між іншым, за 100 год да Гуга-Гроца. І ён там пісаў, што, ну, уласна кажучы, мы, якое мы маем права на гэтыя тэрыторыі. Мы не маем на іх права, і тое, што мы маем права, скажем так, прэтэндаваць на іх, на палітычную ўладу, на эканамічную ўладу, гэта можа быць апраўдана толькі некалькімі момантамі. Ну, першае, гэта іхні дабрачынны, скажем так, гандаль з намі, абмен. Вось тых людзей, якія жывуць на тых тэрыторыях, куды мы прыйшлі. Другое, гэта, а у якім выпадку мы можам ваяваць з імі і захопліваць гэтыя тэрыторыі. Толькі ў тым выпадку, калі гэтымі тэрыторыямі кіруе тыран. І людзі, падпарадкаваныя гэтаму тырану, не могуць сваімі сіламі вызваліцца ад гэтага. Вось, дарэчы, гэта у мяне проста так перад вачыма стаяла, калі была праблема атакі на Ірак у 2003 годзе. Вось, і там было тое ж абгрунтаванне, фактычна. Кіруе тыран, людзі не могуць вызваліцца. Ну, зноўку, вы можаце экстрапаляваць гэта на іншыя якія-небудзь гістарычныя сітуацыі, ці можа не гістарычныя, а цяперашнія, калі краінай кіруе тыран, вось, і наколькі апраўдана вонкавае, скажем, умешальніцтва ўзброенае на тэрыторыю гэтай краіны і гэтага народу. Ну, добра, вось, Франциско де Віторыя, ён даў тагачасным еўрапейцам, прынамсі колам пэўным, бо ўсё ж такі Саламанка — цэнтр інтэлектуальнага жыцця, і адтуль гэта разыходзіцца па Гішпаніі,
у першую чаргу па палітычных цэнтрах. І ён даў зразумець, што ўсё не так проста у нашым, ось, скажем, нашым еўрапейскім стаўленні і нашых кантактах з гэтымі індейцамі. І другі чалавек, ну яго ведаюць, канешне, у нас куды шырэй, чым праз інска-дывіторыю, гэта Барталёме де лас Касас, можа хто-небудзь чуў пра такога чалавека, ён аўтар чорнай легенды, гэтак званай на расійскую мову. Ён напісаў вялікую працу па гісторыі Індыяў, то бок па гісторыі тых частак Амерыкі, якія былі вядомымі еўрапейцам у першай палове 16 стагоддзя. На расійскую мову пераведзены толькі самыя смажаныя такія месцы з вытрымкі з ягонага вялікага вось гэтага труду, смажаныя літаральна, бо там Барталоме де лас Касас пералічвае ўсе тыя зверствы і жорсткасці, якія еўрапейцы, канкістадоры рабілі ў дачыненні да індейцаў. Некаторыя ў той час яго яшчэ ў той час абвінавачвалі ў вар'яцтве. І сапраўды, хутчэй за ўсё, з псіхікай у яго было не ўсё добра, но тым не менш вось такой гіпербалізацыі праблемы ён узняў, прымусіў зноў еўрапейцаў, еўрапейскіх інтэлектуалаў і палітыкаў перайсці да вось гэтага абмеркавання, што, якое права мы маем на гэтых людзей. Дарэчы, ягонае выступленне, ягоная вось гэтая праца прывяла да таго, што ў пачатку 50-х гадоў 16 стагоддзя быў праведзены вялікі дыспут у Вальядалідзе, ён так і ўвайшоў у гісторыю, вальядалідскі дыспут, паміж Барталёме де лас Касасам і святаром Сепульведай наконт таго, ці ёсць у індейцаў душа. Вельмі істотнае пытанне. І зноўку істотнае у тым ліку, бо яшчэ больш чым за паўстагоддзя да вальядалідскага дыспуту, у тым жа 1493 годзе, калі Еўропа даведалася пра адкрыццё Калумба, і што там ёсць людзі, і што гэта не падданыя вялікага хана, як тады называліся кітайцы, а хтосьці невядомы увогуле чалавецтву, у Бібліі пра іх не напісана. Таму я прывожу вось гэты прыклад з марсіянамі. Гэта як для нас марсіяне, власна кажучы, было для людзей таго часу. І тады у першай практычна булле, документ, напісаны папам рымскім, гэта быў травень, падаецца, 2 траўня, ці 4 траўня 1493 году, другая була інтэрцэтара, папы Александра VI ўсё таго ж, было напісана, што тыя людзі, якіх пабачыў Калюмб, гэта не звяркі, гэта не жывёлы, гэта людзі з неўміручай душой. І такім чынам ён паставіў, уласна кажучы, вельмі моцны указальнік, куды імперыя мусіць рушыць у дачыненні да каланізаваных вось гэтых захопленых людзей. Справядліва, несправядліва, там ужо цяжка было казаць у кожным з канкрэтных выпадкаў. І фактычна пасля гэтага імперыя ставіць задачы перад канкістай, перад канкістадорамі. Гэта не скарбы, гэта прывядзенне вось гэтых людзей у сапраўдную веру, у хрысціянства. Вось далей ўжо ідуць рэфлексіі таго ж Давіторыя, што мы павінны гэтых людзей абраціць у хрысціянства, а вось калі хтосьці з іхніх правадыроў будзе іх цягнуць абратна ў паганства, вось гэта таксама падстава для справядлівай вайны. І тады мы можам прыйсці там і навесці парадак. І больш за тое, гэта не толькі вайна, гэта арганізацыя. Арганізацыя жыцця далейшага. Зараз. Вось карцінка, вядомая гравюра, якая паказвае першую сустрэчу, гэта Калюмб у цэнтры. Індейцы прыносяць яму разнастайныя плады тутэйшых земляў. Як мы памятаем, для іспанцаў галоўнае было золата. Яны яго знайшлі, потым Калюмб пакінуў невялічкі гарнізон на выспах Карыбскага мора, адплыў абратна ў Іспанію, каб вярнуцца. Вярнуўся, іх няма. Гарнізон знік. Хутчэй за ўсё, ён увесь вымер, там, не ведаю, ці праводзілі даследаванні ДНК, ці засталіся сляды ад гэтага гарнізону сярод мясцовага насельніцтва, хутчэй за ўсё не.
І вось далей тыя, хто выжыў з другой экспедыцыі Калюмба, яны зрабілі гіганцкае адкрыццё і паведалі яго свету. Аказалася, што золата, што нельга рабіць з золатам? Есці яго нельга. Вось вы можаце там намыць у бліжэйшай рацэ колькі заўгодна гэтага золата, толькі вы не перажывеце зіму потым. Вам проста няма будзе чым харчавацца. Вось з гэтым гішпанцы сутыкнуліся ў поўны рост. І далей яны зноўку, іх пасяціла геніяльная думка. Слухайце, трэба ж гэта. Трэба карыстацца працай вось гэтых людзей. Но мы-то і дальга мы не будзем працаваць. Так, у нас занадта цяжкі вось гэты андалузскі даспех. Так, і эспадроны таксама цяжкія. Пакінь эспадрон, возьмі рыдлёўку. Не, эспадрон гэта меч, калі што. Кажуць, даволі моцныя меч, хаця мог пасупернічаць, Макана магла пасупернічаць з ім. Макана гэта такая, ну, кшталту досачкі, у якую ўстаўлены кускі абсідыяну. Ось, хорошо натрэніраваны астек адрубаў ударам такой маканы галаву гішпанскаму каню і прарубаў той самы андалузскі даспех. І вось далей перад каланізатарамі паўстае пытанне, як прымусіць вось гэтых людзей. Вось нельга ж проста прыйсці і казаць, так, ідзі працуй. І цяпер нельга, і тады нельга было. І таму трэба было неяк вось прыдумаць. І тут вельмі цікавая зноўку ситуация. Мы с вами разглядаем, безумоўно, что вось ёсць імперыя, каланізатары, ёсць той бок, які процістаіць, гэта індейцы у дадзеным выпадку. Но тут мы бачым цікавую карцінку, гэта якраз гісторыя з канкісты, заваявання Мексікі, дзяржавы астекаў. Вось злева гэта вы бачыце гішпанцы, прычым наперадзе Кортес, на коні ліхом. Вось індейцы тут, но дзіўная рэч, мы бачым, што індейцы тут паўсюль. І з аднаго боку, і з іншага. І, як высветлілася, гішпанцы ў некаторых сітуацыях проста упісаліся ў мясцовую палітычную барацьбу. Бо астекі да прыбыцця гішпанцаў, гэта пачатак, ну, гэта 1519, 20, 21 год, яны прыбылі тады, калі астекі са сваёй імперыяй вельмі здорава здаўбалі ўсю цэнтральную, ну, скажем так, Месаамерыку, паўднёвую Мексіку, цэнтральную паўднёвую Мексіку. І ў выніку, калі прыйшлі гішпанцы, тыя гарады, якія вось стагналі пад астецкім прыгнётам, яны проста перайшлі на бок канкістадораў. І калі там была жменька гэтых канкістадораў, калі у Веракрусе высадзіўся Кортес, да Теночтитлана, там, дзе цяпер Мехіка горад, дайшло ўжо гіганцкае войска, дзе былі дзесяткі тысячаў байцоў. І гэтыя дзесяткі тысяч байцоў былі індейцамі. Яны ішлі біць імперыю разам з гішпанцамі. Дарэчы, ну, няма шкада ў нас часу размаўляць пра асаблівасці імперыі астекаў. Можа, калі-небудзь хто-небудзь захоча, каб мы сабраліся і паразмаўлялі на гэтую тэму. Тэма вельмі цікавая. Вось, і зноўку, што характэрна, гішпанцы ўтварылі ў будучым свае адміністрацыйныя цэнтры, эканамічныя цэнтры сваёй каланіяльнай імперыі ў тых месцах, дзе да іх прыходу панавалі развітыя цывілізацыі. Вось гэта, не ведаю, ну, можа хто-небудзь прачытаў, цэнтральныя Анды. Цэнтральныя Анды – гэта Паўднёвая Амерыка, гэта тэрыторыя, ну, цяперашніх, у першую чаргу цэнтр гэта Перу, Эквадор, частка Чылі, частка Балівія. Ось, і там былі такія цывілізацыі, можа хто-небудзь скажа, якія цывілізацыі там былі? Інкі, так. Ну, інкі гэта ўжо вяршыні, яны, так скажем, акумулявалі ў сабе ўсе дасягненні. Ну, власна кажучы, Кешуа так, як падмурак. Ну, добра, можна прыняць гэты адказ, больш-менш. Вось, і другі цэнтр, гэта Месаамерыка. Тут прасцей, я думаю, вам пазнаць, гэта вось, якраз цэнтральная паўднёвая Мексіка, Гватэмала, Беліз і гэтак далей. Вось тут былі якраз інкі, тут майя,
нами ўсімі улюбёная. Дарэчы, калі імперыю інкі, ацтэкі, вы мяне ўжо самі заблыталі. Значыць, калі імперыя ацтэкаў пала літаральна за некалькі месяцаў, тэрыторыю майя іспанцы заваёўвалі больш за 100 год. Толькі ў 1697 годзе паў апошні горад-дзяржава майя. Гэта наконт таго, што вось калі мы разам нас не зломіш, а паасобку зламаеш. Ніфіга. Калі мы разам, у нас ёсць адзіны цэнтр, разбіў гэты цэнтр, усё, бяры нас голымі рукамі, а калі у нас десяткі гэтых цэнтраў, вось там, канечне, папацець давядзецца пры заваяванні. І зноўку, вось, калі на чырвоны колер паглядзець, гэта іспанскія тэрыторыі, і на іх якраз праявілася гэтая канцэпцыя іспанскай менавіта імперыі, якая нарадзілася ад вось гэтай папскай буллы і пераканання інтэлектуальнага, што індейцы гэта людзі, у якіх ёсць неўміручая душа, значыць, іх трэба хрысціць. І вось гэта паўплывала на ўсе адносіны паміж каланізатарамі і каланізуемымі. Каланізатары прыйшлі дзеля таго, каб падключыць тых, каго яны каланізуюць да сябе. Вось дзеля гэтага гэта была іх асноўная місія. І імперыя сувора глядзела, каб яны гэтую місію выконвалі. І у выніку мы маем сітуацыю, калі тыя ж эліты даіспанскія, дакалюмбавыя, у цэнтральных андах, у Месаамерыцы, яны ўпісваюцца у каланіяльную іспанскую сістэму. І тое ж самае робіцца з насельніцтвам, ну, скажам так, перыферыі, сельскай мясцовасці. Гэтыя ўсе індыйскія грамады, яны таксама падцягваюцца да цэнтраў, яны таксама падлягаюць каланізацыі і актыўнаму ўцягванню ў функцыянаванне калоніі. І гэта, дарэчы, моцна адрознівае сітуацыю ў іспанскай Амерыцы ад сітуацыі ў брытанскай ці англасаксонскай Амерыцы. От там, калі праплылі гэтыя самыя пурытане, яны і ў Еўропе, не сказаць, каб былі вельмі такімі кантактнымі з наваколлем. Мне іх прывучылі да таго, што трэба ад свету абараняцца. І калі яны прыбылі ў новы свет, яны таксама паставілі блок паміж сабой і мясцовым насельніцтвам. Таму у брытанскіх калоніях індыйцы гэта асобны свет. Мы асобны свет. Ёсць, канешне, францір, дзе там ёсць пэўны кантакт і пэўнае вось гэтае змяшанне. Но гэта не іспанская Амерыка, дзе ўсё гэта спалучаецца. Я так адчуваю, што я заняў шмат часу, там увозім хутчэй. Значыць, і тут зноўку хітрасць іспанскай імперыі была ў тым, што яна выкарыстоўвала вось гэтую далучанасць індейцаў да сваёй цывілізацыі, да сваёй сістэмы у якасці працоўнай сілы. Вось добра там яны апрацоўваюць глебу, но галоўнае багацце новага свету і іспанскіх калоніяў у новым свеце гэта срэбра. Вось гэта клясыка, канешне, здобыча срэбра ў свеце. Вельмі шмат бедаў для свету вылезла вось з гэтай канкрэтнай гары, Патахі. І, што дзіўна, не толькі для Іспаніі, не толькі для Еўропы, для Асманскай імперыі, для мінскага Кітаю таксама адтуль беда вылезла, не будзем злоўжываць зараз часам пра гэта размаўляць, будзе жаданне, сустрэнемся асобна. Но адтуль вось вылезла срэбра, якое проста цунамі прайшлося па ўсім свеце, ну, можа, акрамя Афрыкі. Фактычна так. Называюць розныя лічбы, но даволі цяжка падлічыць. Нават нельга назваць дакладную лічбу, вось, колькі тонаў было вывезена з іспанскіх калоніяў у Еўропу. Тым больш нельга казаць, колькі з іспанскіх калоніяў было вывезена праз Манілу у Кітай. Бо Кітай гэта ж вось аснова, гэта аснова фінансавай сістэмы і грашовай, гэта срэбра для Кітаю. І Кітай быў большым спажыўцом срэбра амерыканскага, чым Еўропа нават. Ну, на гэтым не будзем спыняцца. Вось маршруты. Зноўку нават вынайшлі новы карабель. Галеон. Вось Санта-Марыя, там некалькі Санта-Марыяў лезе ў гэты галеон, 50 метраў даўжыні.
гигантская, конечно, такая плывучая махина по тых часах. Вось на іх вывозілі вось гэтае самае багацце. І, конечно, зноўку гэта нарадзіла такую з'яву цікавую, як піратства. А піратства нарадзіла, у сваю чаргу, такую з'яву, як сістэма флёту. Метраполія, каб абараніць вось гэтыя свае скарбы, яна ўтварыла адмысловую сістэму канвояў. Две кропкі ў ейных калоніях, гэта порт Веракрус у Мексіцы, і там розныя былі кропкі на тэрыторыі Паўднёвай Амерыкі, збіралі ўсё багацце, ўсё гэтае срэбра і вялікімі караванамі гэтых галеонаў везлі ў Іспанію. Дзеля таго, каб ніхто не скраў па дарозе, вось асабліва гэтыя людзі, калі што, гэта Генры Морган, можна казаць, такі апостол карыбскага піратства, ось, які пасвіўся якраз на тых тэрыторыях, но зноўку, зусім крышачку пра піратаў. Яны ў асноўным не на моры рабавалі, яны атакавалі гарады. На моры паспрабуй знайсці гэты карабель. А вось горад, ён стаіць стацыянарна, і збіраліся там цэлыя пірацкія арміі, якія атакавалі гэтыя вось пункты іспанскія, проста чэрпалі адтуль срэбра. Вось. Ну і акрамя здобычы, вось гэта адзін бок, гэта здобыч срэбра. І тут выкарыстоўвалі, вось зноўку, як мабілізаваць індыйцаў. Усё проста. Каланізатары іспанскія нічога не вынайшлі, яны прыйшлі да вось гэтых дакалюмбавых сістэмаў, убачылі, інстытут мета, гэта прымусовая праца. Прымусовая праца на дзяржаву была ў інкаў, каланізатары проста прыйшлі, узялі гатовенька і пачалі выкарыстоўваць гэтую мету. Вось Патасі, там мета чыстая. Адпрацоўвалі індейцы, адпрацоўвалі, ну, мы б казалі, паншчыну. Там пэўны перыяд яны былі абавязкова адпрацаваць. Вось. А яшчэ адна форма – гэта энкамьенда. Вось, калі канкістадоры заваявалі тэрыторыі, яны ж хочуць узнагароджання. Ну, золата, не паўсюль ёсць золата, но кушаць хочацца паўсюль. І таму ім трэба, каб індейцы на іх працавалі. І вось тады прыдумалі гэты інстытут энкамьенда, калі іспанцу перадаюцца не на працу, не як святлейшаму князю Александру Васильевичу Суворову, беларускія сяляне ў рабства, а яны перадаваліся, каб гэты іспанец іх вучыў. Вучыў цывілізацыі, вучыў культуры, вучыў хрысціянства ў першую чаргу. Ну, канечне, нічога няма бясплатнага, гэта толькі ў Беларусі вучыць можна бясплатна. Вось, там за гэта сяляне адпрацоўвалі, вось за гэтую навуку. І такім чынам энкамьенда – гэта вось такі інстытуцік арганізацыі працы за навуку, якую вам даюць. Вельмі хутка гэта пачало, канечне, ну, карупцыя таксама не учора вынайшлі. Канечне, энкамендэры, уладальнікі энкамьендаў вельмі хутка пачалі пераўтвараць гэтых індейцаў у рабоў сапраўдных. Там зноўку захадзіўся проста Барталоме де ляс Касас з гэтай падставы. Карона таксама хутка прачухала, што такім чынам ідуць злоўжыванні, і 16-17 стагоддзя гэта некалькі законаў, забараняючых энкамьенды. Вось адзіны, ну так, чыста, каб, можа, самі праверылі, адзіны прыклад эфектыўнай энкамьенды, гэта не энкамьенда завецца, а гэта рэдукцыя ў дадзеным выпадку. У Паўднёвай Амерыцы, гэта езуіцкія рэдукцыі. Вось перад вамі брат Езавіт, які прыехаў у Паўднёвую Амерыку, і там на тэрыторыі цяперашніх Парагваю, Бразіліі, Аргентыны, яны пачалі ладзіць такія абразцовыя паселішчы для індейцаў, дзе іх сапраўды вучылі, дзе ім давалі хрысціянства, іх вучылі вайсковай справе, вось гэта тыповая рэдукцыя, і ідзе шкаленне кавалерыі, каб адбівацца ад злых людзей, якія палююць на рабоў. І вось гэтыя езуіцкія рэдукцыі, яны паказалі высокую ступень эфектыўнасці, што вельмі напалохала метраполію, монархію, і хутка проста езуітаў закенселілі. Но яшчэ адзін момант, колькі я магу злоўжыць, ужо ўсё перабраў. Пра эканоміку паспелі паразмаўляць, а галоўнае пытанне – гэта пытанне крыві. Вось калі іспанцы знялі бар'ер паміж сабой і індейцамі, яны што зрабілі?
яны, уласна кажучы, адкрылі кранік вось гэтай індыйскай крыві, якая пацякла у жылы, не сказаць гішпанцаў, но нованароджаных. Вось тут можна пабачыць першых метісаў, якія з'явіліся, гэта дзеці ад еўрапейца і іспанца і індыянкі. Увесь Юкатан, вось паедзеце на Юкатан, паўсюль стаяць помнікі гэтаму чалавеку, гэта Гонсало Геррера, гэта не індыец, гэта іспанскі марак, які трапіў у палон да індыйцаў, і ён настолькі прыняў да сябе вось гэтае жыццё, што калі Картэс прапанаваў яму далучыцца да сваёй экспедыцыі, ён паслаў яго курсам проста рускага ваеннага караблю, і наадварот ён пачаў абараняць сваіх новых свайчыннікаў ад гэтай іспанскай навалы, і ён гэта абгрунтоўваў тым, што хлопцы, я ведаю, хто вы такія, таму я возьму кап'ё і пайду адбівацца ад вас. Толькі каб не трапілі вось мае дзеці, мая жонка да вас. Загінуў у барацьбе, ягоныя два сыны таксама загінулі, но тым не менш мітысацыю не спыніць. Вось ужо афіцыйна, скажем так, прызнана, мексіканцы на гэтым грунтуюць сваю ідэнтычнасць, яны ідэнтыфікуюць сябе як метысная нацыя. Картэс і Донна Малінча, якая была спачатку перакладчыцай, ну а потым, зразумела, і наложніцай. Вось гэта ўжо твор 20-го стагоддзя быў такі мастак Орозка. Ну, вось гэта ягоны мурал намаляваны, Картэс і Донна Малінча, ад чаго і пайшла мексіканская нацыя. Но праблема ў тым, што там былі не толькі індыйцы, не толькі еўрапейцы, і не толькі яны змешваліся, вось, скажем так, пополам, ўсё ускладнялася, потым яшчэ афрыканцы туды траплялі. І, канешне, чым больш дамесак еўрапейскай крыві, тым вышэй ты стаіш у іерархічнай сістэме. І ў выніку пачалі проста складаць вось такія дапаможнікі, дзе пачынаюць ад белых пенансюлярыс, тых, хто нарадзіўся ў Іспаніі і прыплыў адтуль у новы свет, вось гэта вышэйшы гатунак. Толькі для іх адкрыты вышэйшыя адміністрацыйныя пасады. Больш не. Калі ты белы, бацька белы, маці белая, но ты нарадзіўся ў калёне, ўсё, на табе клеймо стаіць. Ты ўжо не пенансюалер, не пенансюлара, ты крыёл. Дарэчы, я з гэтым сутыкнуўся ў Маскве, калі вучыўся ў 90-х. Вось калі пачаўся зыход рускіх з Цэнтральнай Азіі ў першую чаргу, я бачыў, як да іх ставіліся. Да іх ставіліся як да людзей другога гатунку, менавіта вось такіх крыёлаў. Ну і вось зноўку ілюстрацыя з такога дапаможніка. Там класічная, гэта 16-24 варыянты. Наколькі трывалае пытанне крыві ў Бразіліі на пачатку 21-го стагоддзя правялі адкрытую апытанку, да якой касты, гэта звалося касты ўсё, вы належыце, 103 касты, у тым ліку каста польскіх прастытутак. Ось, ну і, уласна кажучы, на гэтым можна скончыць, на вось гэтым пазітыўным чалавеку, гэта ўжо так, калі б час быў, паразмаўлялі. Вынік вось гэтага ўсяго, аказваецца, метраполія знаходзіцца пад вельмі моцным ціскам з боку калоніі. І гэты ціск, быў бы час, паразмаўлялі, эканамічны, і галоўнае, гэта ціск вось гэты сацыяльны, калі метраполія вымушана выбудоўваць свае стасункі з гэтай калоніяй. І даволі хутка вучыць тую праўду, што калонія – гэта не толькі прывілей, гэта абавязак. Зноўку быў бы час, мы паразмаўлялі пра опіумныя войны на іншым баку свету, дзе каланізатары, брытанцы былі вымушаны ісці абараняць вытворцаў опіуму з Індыі ў Кітай. Усё, дзякуй. Потым, можа, падчас дыскусіі штосьці ўдакладнім. Дякую. І у мене одне питання. А ці ось самі по собі під час ось захопу Америки, ці іспанські монархи називали себе імператорами? Ні, яны былі каралямі. Яны былі каралямі. Вось у гэтым пытанні на самой справе, калі мы пачинаем говорить про 16-17 стагоддзя, мы павінны говорить тэрмінологіі, якая, власне кажучи, уживалася тады. Да, тому что император в нашем разумении это все-таки трохи вышэйшая прыступка,
і адпаведна мы і імперіялізм, і каланіялізм это ўжо з'ява, ну я ўжо пачынаю свой расказ. Ось. І яны, власне кажучы, самі па сабе тэрміны з ізмамі, гэта мода 19 стагоддзя. Адпаведна, падчас захопу калоній яны так себе не называлі, яны трохі па-іншаму бачылі свет, пра што таксама Ігор расказваў. Да? Упершыню, в прынцыпе, сам па сабе тэрмін імперіялізм і каланіялізм пачынаюць ужывацца... Выбачаюся, Віктор, вы уже перайшлі до свайго даклада? Ну просто я б мог адказаць, но тады потым. У дыскусію... Значыць, наконт тэрмінаў, ізмаў, на жаль, ёсць у нас такая прывязанасць да тэрмінаў, у тым ліку, ну і пэўная такая... Да я гучна і так, падаецца, кажу. Мяне чуваць? Ёсць такая вось граманацызм, так? Тое, што мы вельмі строга ставімся да тэрмінаў, а ў рэчаіснасці нам усё роўна трэба карыстацца нейкімі словамі для пазначэння з'яваў, ну, якія, скажам так, былі, можа, крышачку іншымі ў той час, былі відавочна іншымі, а з іншага боку, нават у наш час гэтыя з'явы таксама маюць розныя варыянты. І таму, калі мы бярем паняцце імперыялізм, паняцце, не ведаю, там, нацыя, вось сярод беларускіх, асабліва даследчыкаў, я заўважыў такую любоў казаць, а рань да 19 стагоддзя нацыі не было. Не. Читаешь текст 14 стагоддзя, там нацыя. Вось нацыя, Парыжскі універсітэт, нацыя. Там розныя нацыі прысутнічаюць, ім вучацца. Не, беларускія даследчыкі кажуць, не было нацыі, хоць убейся. Усё, сцірае гэты тэкст паганы, французскі 14 стагоддзя, бо не было. Гэта паняцце нашай эпохі. І зноўку, калі мы бярем навуковую літаратуру, навуковейшую, там пер-ревью часопісы, читаешь артыкул человека, там написано «Империя ацтекаў». Слухайте, гэта не імперыя. Гэта, уласна кажучы, горад-дзяржава, якая заключила дамовы з іншымі гарадамі-дзяржавамі пра што? Пра вечную вайну. Бо ацтэкам трэба прыносіць чалавечыя ахвяры. Дзе ўзяць чалавечыя ахвяры? Можна вырасціць у сваім калектыве. Так, былі такія. Но гэта накладна, бо тыя людзі іх абіралі яшчэ ў дзяцінстве, і холілі-лелеялі. І яшчэ ахова за імі хадзіла, каб яны ад шчасця свайго не ўцяклі. Прасцей, конечно, пайсці на суседні горад, адпінаць яго, захапіць гэтых палонных і прынесці ў ахвяру на сваіх гэтых алтарах. Вось гэта імперыя, вось чаму індейцы проста з кветкамі, хлебам, солью сустракалі жаўнераў Картесу, калі яны прыбылі. Бо гэта тая сіла, якая дапаможа скруціць галаву вось гэтым дзікім імперцам-ацтэкам. Вось що. Вось наколькі мы можам гэта называць імперыяй? Людзі, якія публікуюць артыкулы з гэтым тэрмінам, я думаю, безумоўна, яны проста свае рэгаліі так перад намі раскруцяць і скажуць, а у вас які індекс Хірша? Вось у іх індекс Хірша вышэй мяне на некалькі галоваў. Усё. Так што наконт строгасці тэрмінаў, безумоўна, яна мусіць быць. Но ёсць нюансы. Конечно. Власне кажучи, почнем по нюансах. Итак, значит, глядите, ось, коли мы правильно Евген зазначил, что в принципе задача империи як таковой, и сам по себе термин, он починает вживаться с, власне кажучи, римлянами, и это была высшая улада полководца, это войсковая улада. То есть улада военачальника над солдатами, забивать этих солдат, коли они не повинуются. Альбо всех остальных, кто не повинуется, кто будет супротив. І адсюль, адпаведна, далей, власне кажучи, вось гэта вышэйшая ўлада над чалавечым жыццём у пэўнага іншага чалавека, да? Яку дэлегуецца ці не дэлегуецца. Сам па сабе тэрмін імперыялізм, паўтаруся, як тэрмін такі папулісткі, папулярны, журналістскі, пачынае ўжывацца в 19 стагоддзе. Спачатку Наполеон III, французскі імператор, і Дызраэлі, хто, можа, ведае, такі быў брытанскі прэм'ер 19 стагоддзя, яны пачынаюць гэта ўжываць як вельмі станоўчы тэрмін, як акрэсленне таго, што белы чалавек прыйшоў там і мае права, уласна кажучы, цывілізаваць тых трохі, якія трохі не пашчасціла, которым у жыцці. Гэта быў пазітыўны тэрмін.
Небезызвестный в большинстве советских людей человек Владимир Ильич Ленин у сваім адпаведна опусе імперыялізм вышэйшая стадія каланіялізму 1916 года пачынае ўжывацца тэрмін ужо ў якасці адпаведна негатыўнай. Потым туды дадаюцца яшчэ посткаланіяльныя студыі Саіда і ўся гэта далейшая наша фемінісцкая барацьба і ўсё, і каланіялізм становіцца кепскім тэрмінам. Калі мы гаворым пра, уласна кажучы, навуковае значэнне дадзенае, да, і тое, як гэта выглядае гэты самы каланіялізм у практыцы, в прынцыпе, мы павінны гаварыць, што як і іншыя любыя працэсы, які адбываюцца з грамадствам у гісторыі, яны маюць пэўны змест. Яны складаюцца з пэўных механізмаў, з пэўных акрэсленняў, з пэўных феноменаў, які, канешне, арыгінальныя в тым месцы і в тых часах, але, в прынцыпе, для ўсяго чалавецтва, як правільна заўважыў Аўген, то яны, в прынцыпе, аднолькавыя. Да? Ёсць нейкія кіраўнікі, яны атрымліваюць уладу і чамусьці, да? І чамусьці падначальваюцца іншыя людзі. Ну, гэта, зноў ж такі, гісторыя пра там легітымнасць і іншыя рэчы. Дык вось, у найбольш шырокім разуменні каланіялізма гэта ў нас такая сітуацыя, такая сістэма, дзе ёсць нераўнапраўныя адносіны паміж адпаведна пэўнай замежнай групай, назовем метраполія, назовем ее там як-небудзь яшчэ, адпаведна, якая падначальвае і эксплуатуе некую тубыльскую групу, мясцовую групу. Она можа эксплуатаваць вайсковыя сілы, вот это варыянт імперыялізму прямым, сілавым. Она можа эксплуатаваць яе, выцягваць яе праз нейкія працэнты, праз адпаведна эканоміку, праз культуру, зрэшты, да? Бо праз культуру захопліваецца адпаведна розум, і чалавек губляе ідэнтычнасць, ён становіцца добраахвотным нейкім носьбітам культуры, адпаведна добраахвотна дае ўсё сваё у чужы кацёл. Калі мы гаворым пра адпаведна каланіялізм ужо ў нашым сучасным разуменні, то мы, конечно, скажем пра тое, што там у 16-17 стагоддзі гэта тэрміна не існавала. Існавала гісторыя пра тое, што калоніі, да, гэта былі нейкія пасяленні, да, у польскай мове слова калонія гэта піянерскі лагер, да, і палякі такі нас з нашым, тым больш беларускім сучасным досведам, калі ім гаворыш пра калонію, кажуць, беларуская досыць трохі в этом плане вельмі травматычна. У нас вельмі шмат словаў, так скажем так, было трагічнае вельмі адценне і вельмі балючае для нас. Вось. Але у тым варыянце у нас, адпаведна, пад калоніяй мы разумеем паселішча, пад каланістамі з часоў рымскіх разумеецца жыхары гэтых самых калоній, которые, уласна кажучы, на гэтых асадах жывуць. В нашай тэрміналогіі звычайна ўжываўся тэрмін асаднік. Бо асада – гэта некае паселішча, і вось там чалавек жыў. Калі это быў хрысціянін, адпаведна, крестьяне з гэтага адбываюцца, ну, калі не, то не. Значит, в принципе, у гісторыі чалавецтва ёсць 4 асноўных, скажем так, 4 асноўных віды, адпаведна, каланіялізма. Гэта у нас пасяленчыя, стварэнне нейкіх асадаў, нейкіх паселішчаў на чужой тэрыторыі, да? Часцей за ўсё адбывалася яно шляхам пасялення лішняга насельніцтва, напрыклад, там в Аўстралію, да, засылалі спачатку нейкіх каланістаў, альбо расіяне, пра што буду казаць, за кошт высылкі нашага насельніцтва ці, адпаведна, там украінскага насельніцтва засялялі Сібір. Вось. Гэта пасяленне, але ў выпадку, калі сапраўды гэта не калі вы засяляеце сваім насельніцтвам чужую тэрыторыю, то гэта пасяленчы каланіялізм, а калі вы выкарыстоўваеце чужое насельніцтва для засялення на новых землях, то это ўжо сурагатны каланізм, это іншы варыянт. І вось у выпадку з нашай гісторыі вельмі часта ў дачыненні да беларускага насельніцтва мы маем справу з сурагатным каланіялізмам. Ну, яшчэ да гэтага тэрміна вярнёмся. Таксама быў нацыянальны каланіялізм, ёсць зараз у 19-20 стагоддзі з'ява
такая гэта як стварэнне, скажем так, белых калоній кшталту Канады, Австраліі, асобных нацый, асобных палітычных арганізмаў. Тут в дадзеным выпадку нацыя разумеецца гэта як палітычны арганізм, не як арганізм паводле крыві. Ну і адпаведна гандлёвы нацыяналізм, гэта гісторыя таксама в брытанскай адпаведна тэрміналогіі, гэта моманты 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, калі еўрапейцы пераламывалі адпаведна мясцовыя законы спачатку в Індіі, потым адпаведна в Кітаі, в Японіі, якія не хацелі з еўрапейцамі гандляваць, а да іх прыязджалі кананіркі і казалі, што вы хаце з намі гандляваць, а іначе мы вам тут все пасносім. Адпаведна, вось гэты гандлёвы каланізм это такая гісторыя. Само сабой ёсць заморскі каланіялізм і кантынентальны каланіялізм. То есть заморскі это вось гісторыя пра адпаведна далёкія рэчы, калі ўсё ж такі цяжка вельмі камунікацыя метраполіі і калоніі. А кантынентальная гэта, конечно, гісторыя пра 1000 вёрст, але в прынцыпе гэта ўсё ж такі больш такая трывалае, скажем так, трывалае злучэнне метрополии и основной, то есть метрополии колонии. Зразумела, есть еще внутренний колониализм, когда вы засваиваете уласную территорию поселищами, да, и знешний колониализм, когда вы засваиваете, отповедно, чужую территорию. Калі мы говорим про тое, ці вядома было в 16-17 стагоддзе нам на нашай тэрыторыі вось гэта то, што адбывалася в Америке ці там у свеце. Наша магнатэрія вучылася у універсітэтах. Некаторыя наши там магнаты, морякамі яны не былі, але шмат хто з іх адпаведна і хадзіў па морю, но недалёка, але ведалі, як это ўсім карыстацца. Вось, ведаем пра тое, што, значыць, у асабістай бібліятэкі таго ж самага Яна Карля Хаткевіча была кніжка, ось бачыце такое, «Америка нона эст посема парс». Это была выстава асабістай бібліятэкі, адпаведна, магнатэріі в літоўскім палацы каралёў гады 3 таму. Вось, і, адпаведна, там вось гэтай самай гравюры прыгожыя таксама былі, то есть яны гэта ўсё чыталі. Больш таго, калі пачалася вайна і авантура з Лжедмітрыем, з Москвой, да, Жыгімонт Ваза, про якого ўжо Ігор згадываў, ён пісаў да аднаго з магнатаў нашых, казаў, што зараз там у іх сітуацыя такая ж, як у Вест-Індіі, цытата. То есть ведалі, што там адбылося, ведалі прыблізна, што там нейкая невялічкая шайка могла вельмі узбагаціцца, і, в прынцыпе, так і дзейнічала наша шляхта на гэтай тэрыторыі. То есть гэтае авантурніцтва і гэтыя спробы ўзяць пад вайсковы кантроль чужую тэрыторыю, яны, в прынцыпе, грунтаваліся на вось гэтых самых на досведзе еўрапейскім, да, прынамсі там іспанскім ці нямецкім. Што датычыцца, ці былі ў нас нейкія ідэі такія каланіяльныя, заморскія, ну гэта не. Ось, таму што розныя гісторыі там кшталту егелонская ідзея пра тое, што гавораць нашыя польскія калегі, ці там адпаведна інтэрмарыум, гэта вся гісторыя, якая ўзнікае ў галавах адпаведна Мірашэўскага і Гідройца ў 60-е, 70-е годы 20-го стагоддзя. Яны, адпаведна, надалі сваё разуменне таго, што адбывалася у тыя часы. У нашым варыянце мы, адпаведна, ведаем пра тое, што менавіта ў Вялікім княстве была сфарміравана ідэя таго, што потым назавуць балтійскім вопросам в Расіі, таму што менавіта ў лістах Жыгімонта Аўгуста 1563 года мы маем упершыню фарміроўку пра дамініум Маріс Балтыйцы, то есть пра панаванне над Балтыйскім морем. Прычым, Балтыйскім гэтае море ніхто, акрамя чалавека, які ведае літоўскую мову, назваць не мог, бо ў немцаў гэта море называлось Остзі. І, в прынцыпе, в Европе оно так і далей бы называлось, пакуль гэта не стало, скажем так, в актыўным дыскурсе у нас. Бо, зноў ж такі, у гэтай жа фарміроўкі пра балтыйском дамініум гэта ўзнікае у нас у міжкаралеўі,
Жигемонт Ваза, калі становіцца каралём спачатку у нас в 88 годзе 1588, а потым у Швецыі, ён адпаведна нам таксама абяцае гэта самы Маріус Дамініус Балтыцы. І потым уже голландцы дамаўляюцца са шведамі і там узгадваюць таксама уже пра Дамініум Балтыцы, але ўжо для шведаў. Гэта ўжо пачатак 17 стагоддзя. Вось. Адпаведна, мы маем сітуацыю вось, прынамсі з адной дактрынай каланіяльнай, як бы зараз сказалі, ці імперіяльнай, якая хацела стварыць з Балтыйскага моря зрабіць унутранае возера Рэчы Паспалітай, якая існавала ў канцы 16 пачатку 17 стагоддзя. Але, зноў ж такі, паўтаруся, яна не называлася ні ў якім разам ні імперскай, ні там нейкай там яшчэ. То есть, на той час проста тэрміну такого не існавала. Чаму для нас гэта было, ну, скажем так, для сучаснікаў нашых, то есть, для сучаснікаў нашых акрэсліваючы накірункі, скажем так, каланізацыі. То есть каланізацыя ў дадзеным выпадку плыняў насельніцтва, якія ішлі з тэрыторыі Беларусі. У 16-17 стагоддзе асноўным накірункам для каланізацыі, для пасяленняў беларусаў былі, ну, ці метадамі пасялення гэтых самых беларусаў, у нас была добраахвотная каланізацыя суседніх тэрыторыяў, высяленне са сваіх земляў, напрыклад, уцёкі ад прыгону, бо ўсё ж такі трэці статут быў, конечно, прагрэсіўны, але ён вёл прыгон. Не все хотят быць прыгоннымі, ёсць такая асаблівасць у людзей. Адпаведна, яны высяляюцца і уцікаюць яны альбо ў суседнія дзяржавы, дзе атрымліваюць панятныя льготы, бо без людзей няма эканомікі, да, у вас вельмі цяжка з ёлкі сабіраць падаткі, не получаецца. Нават для того, щоб шишки сабіраць, таксама трэба людзі. Адпаведна, ну, заўсёды ўсё будавалася вакол чалавека, да, і вось усе гэтыя марксісцкія історыі, яны трохі нацянутыя на прекрасную теорію пра надбавачную стоимость. Вось. Так ці іначай, у нас атрымліваецца добраахвотная каланізацыя, плыні добраахвотнай каланізацыі ў асноўным ідуць у 16 стагоддзі, пачатку 17 стагоддзя на поўдзень. Уцікаюць людзі ў асноўным на Украіну, бо за вось гэты час насельніцтва Украіны вырастае, вельмі хутка вырастае. Прычым, как бы, вот этот час яшчэ ідуць войны з туркамі, татарамі, актыўныя войны ідуць. Але пачатку 17-го, літаральна пасля вось гэтых 80-х гадоў, насельніцтва Кіеўшчыны па ўкраінскіх падліках вырастае ў 2 разы, насельніцтва, адпаведна, Чаркасшчыны вырастаюць в 5 разоў, гэта памежжа самае. На Чернігівщині і Стародубщині, это сучасная Брянская область, там, адпаведна, насельніцтва таксама вырастае, і там вельмі актыўна ўжываецца этнонім Літвін для выхадцаў з Беларусі. У іх таксама яны пачынаюць карыстацца, як самі украінцы гавораць, прагрэсіўнай касой, з даўжэйшым касаўём до 2 метраў, і, адпаведна, сама даўжэйшы серб таксама пачынаюць ужываць, які называецца літоўскім. Да? То есть у плыня з Беларусі было вельмі вялікае насельніцтва, плюс мещанство, гэта наше праваслаўнае, уняцкае. Па-першае, уняцтва, да, это першае стагоддзе уняцтва, это, в прынцыпе, беларускае святарства, в асноўным наваградчаны там пануюць. Другое, потым уняцтва становіцца ўжо украінскай царквой, але это толькі ўжо 18-19 стагоддзя. У нашым выпадку вось у гэты час у 16-17 стагоддзі мы маем сітуацыю з тым, што там вельмі цяжка вызначыць, па-першае, этнічнасць, таму што яны самі сябе не адрозніваюць па этнічнасці, а толькі па веры. Да? Па-другое, гэта зноў ж такі сем'і, якія ездзяць туды-сюды, і чалавек, які катаецца туды-сюды. То есть ён жывець, напрыклад, у Луцку, ён жывець у Пінску, ён жывець у Вільні, ён жывець у Віцебску. Ну, от, хто там быў паводле яго розуму, там які-небудзь Ізафат Кунцевіч, які паходзіў, магчыма, з Луцка, а магчыма, з Вільні, мы не ведаем. Да? Хто быў паводле нацыянальнасці, там які-небудзь Косава, які паходзіў з віцебскай шляхты, але жыў там на Ўкраіне, мы не ведаем. Там, ці там Канінскі, ці там Церлецкі з гэтай палескі рода, там увогуле можна заблытацца. Ну, кажуць, рэч, таксама, што вось гэта украінская барока, знакамітая, вельмі пышная. Ось я на нейкай канферэнцыі сустракаўся з мастацтвазнаўцамі, які казалі, што украінская барока, першая, гэта артэль, яна хутчэй за ўсё збудавала вось храмы в Магілёве праваслаўныя, знакамітыя вось гэтыя. Это меншым памеры, а потым іх ужо запрасілі, як такіх, убачылі іх штуку, да,
і запросили іх ужо ў Кіев, і там яны ўжо далі, што называецца, такой пышнасці. Вось. Калі мы гаворым пра поўдзень, да, то есть зразумела, што на поўдні, на ўкраінскіх землях, на паўднёва-расійскіх землях, там у 19 стагоддзі таксама было ўжо засваенне этой нерушы посттурецкіх гэтых, ну, альбо потым таксама захопы на Кавказе, дастаткова актыўна ўдзельнічала ў гэтым наша насельніцтва. Калі мы гаворым пра заходні накірунак, зноў ж такі, тут ёсць вельмі вялікае пытанне, як выглядала ў сярэднявеччы, уласна кажучы, вось гэта ўлада і гэтая прысутнасць, таму што часцей за ўсё мы маем сітуацыю ў раннім сярэднявеччы з тым, што ёсць уладар, ён адзін там з адной сям'і, што называецца, рэальна адна сям'я. Ён бярэ сабе там жанчыну з мясцовых, таксама знатных, яны вельмі хутка засваиваюць мясцовую мову, і фармальна як бы ён лічыцца, напрыклад, там полацкім князем, а в рэальнасці ён можа быць там, напрыклад, латгалам ці, напрыклад, літоўцам. Да? Мы маем сітуацыю з полацкімі калоніямі, напрыклад, князьямі полацкай дынастыі в там Кукіносе і Герцыке. Там вельмі мала рэальна полацкай археалогіі. Мы маем таксама полацкі град на замкавай гары у адпаведна Вільні, але вакол на там высокіх горах таксама стаяць літоўскія гарады, так што тут як бы казаць пра вось гэта нейкую такую пурізм 19 стагоддзя, вот это только наше, это только наша імперія. Не. Гэта выглядала па-іншаму. У гэты час не было пытання вось гэтай этнічнай прыналежнасці. Зноў ж такі гаворым пра тое, што гэта была вялікая мешаніна народу, паступова ўжо толькі к 19 стагоддзю ўсё ж такі, калі і сяляне сталі часткай палітычна актыўнага насельніцтва, у якога пачалі штосьці пытацца, да? Вось тады ўжо пачынаем гаварыць пра тое, што гэта мае нейкае значэнне менавіта не навуковае. Да? Да, еще трэба згадаць, што ў нас была гісторыя з тым, што пасля таго, як Вітаўт далучыў да Великага княства Жамойць, жамойты асіміліравалі куршаў. Да? А пасля таго, як у 1525 годзе адпаведна Рэч Паспалітая і карона польская далучыла да сябе пры Егелонах яшчэ, да, далучыла да сябе Прусію, на стагоддзе нямецкая дзяржаўнасць на тэрыторыі адпаведна Прыбалтыкі знікла. Прусія, потым Лівонія 1563 год, 1582 канчаткова. Вось. І там на некалькі стагоддзяў да адпаведна патопа не існавала нямецкай дзяржаўнасці. Тут адпаведна гэтыя тэрыторыі былі каланізаваныя, да, былі в падначальным статусе у дачыненні да менавіта нашай дзяржаўнасці. Адпаведна наша ўжо палітычная сістэма займалася тым, што спрабавала адпаведна гэтыя землі падначаліць. І калі мы гаворым пра асаблівасці, да, нашага каланізму, ну, па-першае, конечно, мы скажам пра тое, што у нас не было флоту, да, вообще, в прынцыпе, не было дзяржаўнага флоту, быў прыватны флот альбо нейкіх гарадоў, напрыклад, Гданьскай Рігі, але не дзяржаўны. Да. Нават калі у васала Рэчы Паспалітай курлянскага князя ён набыў у англічан і у галандцаў набыў калоніі і паслаў туды сялян пры гэтым не пыталіся, паслаў туды латышэй. Да, адпаведна, то есть там да вось гэтых калоній курлянскіх, якіх узніклі там якраз падчас нашага патопу 1654-1659 годах у адпаведна Тринидадзе на Табаго і у Гамбіі узнікла две калоніі Рэчы Паспалітай. Але там сярод адпаведна каланістаў паводле спісаў ёсць спісы, просто галандцы займаліся забеспячэннем, англічане гэта калоніі, ёсць спісы і спісы в Германії захаваліся тых людзей, які туды паехалі, там няма прозвішчаў на скі, на іч і так далее. То есть няма там славянскіх прозвішчаў, там альбо немцы, просто іх наймалі там гэтых самых людзей, каб яны нейкую басоту ўжо з Гамбурга, з Англіі, каб яны там адпаведна жылі вось на гэтых карыбах. Адпаведна, каланіяльны гэты праект не ўдаўся, ён адпаведна в прынцыпе прагарэў і дачынення да нашай з вамі гісторыі ён асабліва не мае.
Калі мы говорим зноў ж таки про флот, то можем сказать, что аднойчы у нас быў вялікі флот. Это калі Жыгімонт Ваза собраўся вяртаць сабе дзедзічны престол в Швецыі, ён выдаў загад, паводле якога канфіскавалі альбо нанялі караблі, які знаходзіліся ў Гданьску і Ріге. Это наши асноўныя два порта, два самых буйных порта на Балтыйскім морі. Адпаведна, тады удалося сабраць 85 караблёў. Для параўнання непераможная армада, на якую гатовіліся Іспанія там вельмі доўга, вось якраз у гэтай славныя часы стагоддзя каланіяльнай магутнасці, непераможная армада складалася са 130 караблёў. Ну, в принципе, так, мы можем сказать, что лічбы збольшага все ж таки параўнальныя. Таксама ім супрацьстаяла аб'яднаная, як ведаем, англо-галандскія флоты. Іх было 220 караблёў, але таксама там вельмі вялікі працэнт, там вельмі мала было караблёў рэальна ваенных. Там былі караблі, условно, таксама пераробленыя транспарцёры. Таму, як бы, в принципе, можем сказаць, што са сваёй функцыяй караблі справіліся, яны давезлі войска. То, што там па-іншаму пашло, то, як бы, і то, што не ўдалося, ім все ж таки нармальна скарыстацца з, в принципе, гэтага дэсанта. Яны сваю функцыю выполнілі, але так мы не сталі вялікай магутнай краінай ніколі. Калі мы говорим зноў ж таки пра тое, якія ўсё ж таки былі ажыццёўлены ў нас праекты. Значит, каланіяльныя праекты, в принципе, на гэты час, ці праекты па стварэнні нераўнапраўных адносінаў з перыферыяй у нас ажыццяўляліся ў дачыненні да інфлянтаў. Ну, про это, в принципе, я кніжку тут напісаў, выдал, і так што, калі што, глядзіце, шукайце. Вось. І другі праект, гэта, адпаведна, у дачыненні да Смаленшчыны. І зараз трохі пра іх пагаворым. Значит, в принципе, проблема заключается в чем? Когда мы просто пораўноўваем по лічбах. Есть уже такая демография, историки не дарма свою кашу сёрбаюць. Значит, говорим про то, что на початок 17 стагоддзя у Речи Посполитой приблизно 8 миллионов человек жывець. У нас адбываюцца войны, асабліва на нашай тэрыторыі, на тэрыторыі Беларусі адбываюцца войны. Гэта азначае, што у нас, напрыклад, знішчаецца самы вялікі горад Полацк, Віцебск таксама аколіцы паляцца. І, адпаведна, ну, цяжка там, дзе няма людзей, да, тут взяць яшчэ людзей, засяляцца на нейкія іншыя тэрыторыі. Для нас актуальнымі застаюцца моманты, звязаныя менавіта з унутранай каланізацыяй. У гэты ж самы час, да, приблизно в Великом княстве, да, з 8 миллионов этих, в Великом княстве жыве каля 1 300 000 человек, в Швеции приблизно столькі ж, каля 1 200 000, в Германии на гэты час жыве каля 20 миллионов, в Англии, адкуль берется основной потенциал, гэта якраз каля 26 миллионов человек. То есть там, и плюс там еще вельмі плотно это все знаходится, адпаведна, то есть там было дастаткова зручна гэтых людей, что называется, адпружыніць, каб яны поехали ў свет. Значит, як уже казаў Ігор, у нас у гэты час афіцыйна ніхто не пытаецца у там сялян, што яны хацяць, хацяць нешта магнаты, хацяць штосьці кароль, і яны рэалізуюць свае хацелкі, свае жаданні. Гэта іх дзяржава. І, в прынцыпе, калі мы гаворым, ну, маркіруем гэта ўсё па маркеры, адпаведна, актор, адпаведна, і нейкі падначалены, то, адпаведна, у нас акторами альбо метрополии, да, скажем так, з'является гэта палітычная верхушка, сенат, да, а суррогатнымі каланістамі, людзьмі, які будуць выконваць вашу волю на чужой тэрыторыі, будуць, адпаведна, вось гэтай самай выканальнікі гэтай волі. У нашым выпадку, калі мы гаворым пра Великае княства, калі мы гаворым пра украінскія землі, калі мы гаворым пра беларусаў, якіх перасялялі, напрыклад, расійскія ўладары ў глыбіні нейкіх там сібірскіх руд, то, адпаведна, мы маем сітуацыю з тым, што засяляюцца людзі з чужой этнічнасцю, але яны праз адно-два пакалення асімілююцца з мясцовым насельніцтвам і, в прынцыпе, паколькі яны першае пакаленне абсалютна залежныя ад тых, хто іх сюды паклікаў, яны выконваюць волю тых, хто іх сюды паклікаў. Да, такім чынам, в прынцыпе, палякі на нашай тэрыторыі, напрыклад, яны выконвалі шляхты ў першую чаргу, там это была асноўная частка служылая, да, якая павінна была ваяваць, класці свае головы за наших там магнатаў, прадстаўляць великага князя, напрыклад, на гэтых тэрыторыях, спрыяць таму, каб мясцовае насельніцтва раптам не вздумала здрадзіць.
Ось, адпаведна, маем сітуацыю з тым, што у дадзеным выпадку палякі для нас на нашай тэрыторыі з'яўляюцца сурагатнымі каланістамі вось, для дзяржавы, для вялікага князя. Тым больш, што зноў ж такі паўтарюся, што потым нават працэсы паланізацыі яны будуць адбывацца трохі па-першае пазней, а па-другое гэта трохі іншыя механізмы, не столькі праз пасяленне людзей фізічна, сколькі праз адукацыю, колькі праз рэлігію. Бо это таксама іншыя трохі механізмы, культурныя механізмы. Былі, канешне, вайсковыя пасяленцы, якім давалі пасля службы, в Расійскай імперіі гэта называлось халуі, ну, в Польше гэта называлось асаднікі. Ну, пагадзіцеся, трохі розныя, скажем так, канатацыі у нас узнікаюць. Дык вось, то есть людзям пасля службы давалі зямлю, яны з гэтай зямлі там абзавадзіліся сям'ёй, гаспадаркай, ну і адпаведна таксама прадстаўлялі тут інтарэсы, скажем так, наймальніка. Як выглядаў працэс? І ў першым і другім выпадку далучэнне адбывалася пасля далучэння мясцовага насельніцтва адбывалася пасля, скажем так, вайны. Да? У першым выпадку, пасля таго, як далучылі інфлянты ў 1582 годзе, адбываецца усеагульная рэвізія і, адпаведна, перагляд усіх дакументаў. Гэта быў такі вельмі моцны і сілавы, адпаведна, варыянт адносінаў, чаго, дарэчы, не рабілі ўжо ў выпадку са Смаленскам. Адпаведна, там была гісторыя пра тое, што з 82 года па 98 год, 1598 год, да пачатку вось этого ўварвання вайны Жыгімонта за шведскую карону, мясцовых немцаў просто адсунулі цалкам ад улады, ім забаранілі займаць пасады на тэрыторыі іх уласнай радзімы, і тут займалі пасады толькі прадстаўнікі Вялікага княства і кароны польскай. Ось. Калі пачынаецца вайна, паступова немцаў, верных немцаў дапускаюць робяць то, што называецца кандамініум паміж Вялікім княствам і каронай. Прыбыткі ідуць туды, альбо в наш скарб, адзін год наш скарб, адзін раз польскі скарб, а потым на трэці год далучаюць да яго яшчэ і мясцовых немцаў, і фарміруюцца 3 народы, якія пачынаюць кіраваць на гэтай тэрыторыі. І вось гэтая сістэма наяўнасці 3 палітычных народаў, фактычна вось ужо нацый у дадзеным выпадку канкрэтна навуковым, да? Вось гэта 3 нацыі, гэта такі эксперымент, які адбыўся упершыню ў інфлянтах. Папярэдні досвед вось гэтай кепскай жорсткай палітыкі, якая адбывалася на тэрыторыі інфлянтаў, привело до того, что немцы отпомстилися, как только шведы ворвались на территорию инфлянтов, яны массово вступили в шведскую армию, яны дастаткова, ну, реально наформировали целые фланги шведской армии, правда, войско Великого княства их вырезало. И тогда уже немцы перешли на бок Великого княства в основном, покуль, знову ж таки, покуль шведы не пришли снова у 21 году серьезно и не долучили частку уже инфлянтов до себе. Але нашим моладам стало відавочна, што ўсё праз сілу ўтрымаць немагчыма, і сітуацыя, і па-іншаму ўжо адбываецца праект па каланізацыі Смаленшчыны. Смаленшчына у нас, як ведаем, далучаецца да Вялікага княства в рэальнасці з 1611 года, калі взяли Смаленск. При гэтым, як ведаеце, Уладзіслав Ваза быў абраны царом в Расіі. Адпаведна, былі прыхільнікі, спачатку нават семібаяршчына, асноўныя магнацкія роды Расіі, яны прысягнулі, яны абралі Уладзіслава сваім монархам. І, адпаведна, ну, как бы, народное ополчение в России, как это, нежданчик, ободва народное ополчение в России, яны выступали за шведского короля. Яны хотели королем посадить шведского принца. Так что, как бы, ну вот, а Жыгімонт Ваза был законным королем Швеции. Как бы, ну вот, как бы так атрымалася, что, ну, что, отповедно, в принципе, Романовым просто, что называется, повезло, то просто шведский принц вырашыў не ехать, мама не отпустила. Ну, на самой справе так и было. Вось. І, адпаведна, маем сітуацыю з тым, што на нашай тэрыторыі, вяртаючыся да Смаленска, ёсць мясцовае насельніцтва, якое там жыло спрадвеку.
якому було пропоновано, ну, або ви застаєтесь, признаєтесь, що називається, нашими подданими Владислава, бо все одно присягали йому, як цару, або, відповідно, ви маєте право з'їхати в Москву. Частка з'їхала в Москву, зійшла, частка засталася. Плюс вернулися сюди так само і частка гэтых московських боярів, там Плещеєві і інші. Да? І після гэтага, відповідно, так само починається колонізація, селяни так само починають сюди заселятися, і міщані сюди заселяються, в основному з Білорусі. На 1654 год маємо перепис, в яким паводле смоленських уже дадених з 560 шляхетських сім'їв 482 походили з Речі Посполитої, відповідно 54% з полової були походженням з Великого князства, каля 5% з Польщі, місцевих каля насельництва було каля 30% у пануючому стані. Ось. Зрозуміло, що там тільки 3 московських рода, Потьомкіни, Салтикові і Міщеріни. Ну, зрозуміло, що тут ніякі порівняння з Москвою не йдуть, тому що Москва, в принципі, одразу проводила виселення місцевого насельництва, казнь місцевих еліт. Так було у 514 році, коли взяли Смоленськ, так було у 1655 році, коли взяли Смоленськ. Тоді і полочан, і смолян, 700 смолян, 500 полочан вислали в Сибір, ну і там забили. Ось, просто. Вот так это робилось. Ну, а на их место заселяется мясцовое, не мясцовое, а уже московское боярство и московское мещанство. Вот. При гэтым, зноў ж такі, в выпадку фармальна павінны былі вярнуць зямлю тым, каго выгналі в Смоленском воеводстве, з тым, каго выгналі в 500, і хто сохраніў вернасць Речы Паспалітай в 1514 годзе. В рэальнасці вярнулі мала каму, бо мала хто застаўся жывы з нашчадкаў. Але уже 18 красавіка 613 года король запатрабаваў ад войта Смоленска Гераніма Ціхановіча па іншых дакументаў і каталіцкіх рад мещан Смоленска, каб, адпаведна, народу рускаму рэлігіі грецкай зла не рабілі, і те, хто будуць парушаць законы, нейкім чынам нападаць на праваслаўных, в данном выпадку ужываўся тэрмін праваслаўныя ў дачыненні да расіян. Адпаведна, для них, адпаведна, па іх выдаюцца гліты і дзейнічаюць суды, як для іншых звычайных, адпаведна, парушальнікаў закона. Вось. Таксама ў гэты час на тэрыторыю вось гэтай Смаленшчыны падсяляюцца і казакі, якія служылі Владзіславу падчас маскоўскіх кампаніяў. Это асобная прававая катэгорія. Ось. С 1633 года на Невельшчыне, якая переходит до от Смоленского воеводства до Полоцкого воеводства, поселяются мещане віленскія, якіх запрашаюць на Крыштоф Радзівіл як панцырныя баяры. Рэшткі гэтых сем'яў яшчэ да гэтага часу жывуць на тэрыторыі сучаснай Псковшчыны. Яшчэ там Владзімир Лобыч, які будзе выступаць на наступным нашым спатканні, ён вам можа расказаць таксама пра гэтыя вёскі баярскія, якія засталіся яшчэ приблизно до Себежа, уже не на нашей поўначы, а уже на поўдні Псковшчыны. Ось. Значыць, адпаведна, маем сітуацыю з тым, што таксама смаленскія гарады атрымалі магдыбургскае права, туды была каланізацыя беларускага мещанства. Ось. З гэтай тэрыторыі Смаленскага княства было перададзена ў кіраванне асабісты дамен Уладзіслава. Ён там быў галоўным, адпаведна, гаспадаром, в адным выпадку такім полуманархам, але ажыццяўляў сваю ўладу праз некалькіх таксама давераных асобаў, у тым ліку гасеўскіх, у тым ліку друцкіх, каких-то Зіновічаў, які належалі да, як ведаеце, ўсё ж такі, можна сказаць, беларускай часткі такой заможнай феадальнай арыстакратыі. Не ўсе яны былі там у статусе магнатаў такім адкрытым, як бы зараз лічым, але яны ўсё адно былі вышэйшага гатунку, скажем так, феадалы. Вось. Ну, каб ужо даўжэй не расказваць, то, думаю, перейдём тады просто тады пагаворым пра тое, як ўсё ж такі ў 19 стагоддзі складываліся адносіны паміж імперскім цэнтрам, ужо якая называлася імперыяй, да, і жыхарамі менавіта земляў сучаснай Беларусі. Ці
ввогуле нашага рэгіёну. Дзякуй. Спадар Александр Федута. Дзякуй вялікі. Даждаліся. Дзякуй Богу, што я не гісторык, таму я здолею, напэўна, укласціся ў рэгламент 20 хвілінаў. На ўсялякі выпадак я папрашу каго-небудзь з прысутных слухачоў, напрыклад, спадара Іванцова, глядзець на часы, на гадзіннік і праз 17 хвілін годдзя раздзеламі Рэчы Паспалітай. Вось, імператрыца Кацярына II добра разумела тагачасную еўрапейскую палітыку, для яе ўсё было ясна. Паколькі праект, як бы зараз сказалі, фінляндызацыі Польшчы і выкарыстоўвання у якасці самастойнай лаяльнай да Петербургу дзяржавы быў пад пагрозай, Станіслав Аўгуст Панятоўскі відавочна не здольны быў кіраваць усімі тымі свабодалюбівымі магнатамі, пра якіх ішла размова. І зразумела, што яна вельмі баялася, што Расія у выглядзе сталіцы апынецца на адной мяжы з Прусіяй, перш за ўсё. А па-другое, што было ў той момент найбольш важнае для любой моцнай дзяржавы, гэта тэрыторыя. Таму што на тэрыторыі можна было вырасціць збожжа, з тэрыторыі можна было ўзяць людзей у войска і атрымліваць налогі. Таму Кацярына вырашыла скарыстацца змовай двух іншых тагачасных дзяржаў і парушыла ўсе тыя абяцанні, якія давала і гарантыі давала ў свой час Станіславу Аўгусту Панятоўскаму, падтрымліваючы ягонае абранне на каралеўскі прастол Рэчы Паспалітай. І такім чынам нашы землі апынуліся ў складзе Расійскай імперыі. Але пасля гэтага Расіі ўвесь час было не да нас. Па-першае, узнікалі паўстанні. А паўстанне, напрыклад, Касцюшкаўскае, яно ж было не толькі на тэрыторыі тагачаснай Расійскай імперыі. Яно ж ахапіла і частку зямель Прусіі. І таму трэба было з гэтым неяк вырашаць пытанне. Пасля ішлі еўрапейскія войны. Яны ішлі, бо ва Францыі была рэвалюцыя, а спадкаемец французскай рэвалюцыі Напалеон таксама выкарыстоўваў вайну дзеля таго, каб узмацніць сваю Францыю. І ўсё гэта займала у Расійскай імперыі пэўны час, пэўныя сродкі. І пра нас у Петербургу ўспаміналі толькі ў той момант, калі ішоў неяк адпачынак вось ад гэтых еўрапейскіх войнаў і ад паўстанняў. А так і адбылося, калі Александр I, внук Кацярыны II, вырашыў зрабіць рэформу адміністрацыйную, рэформу ўраду і рэформу сістэмы адукацыі. Гэта вельмі важна. Справа ў тым, што сярод бліжэйшых сяброў юнацтва Александра I быў князь Адам Ежы Чартарыйскі, які фактычна выхоўваўся ў якасці закладніка пры двары Кацярыны II. І у яго была свая канцэпцыя, ён быў сваяком Станіслава Аўгуста, і ён выхоўваўся, яго разглядалі як мажлівага прэтэндэнта на трон Польшчы. Але
Польши не існавала, існавала імперія, і да таго моманту, калі адбудзецца Венскі кангрэс і фактычна будзе спроба стварыць ужо царства польскае пад патранатам Расіі і на чале з расійскім імператарам у якасці польскага караля, да таго моманту трэба было нешта рабіць з нашымі землямі, і Адам Ежы Чартарыйскі прапанаваў фактычна рэалізаваць такую педагагічную утопію. Ён, паколькі ён прапанаваў наогул рэформу расійскай адукацыі, перш за ўсё вышэйшай адукацыі, вся тэрыторыя еўрапейскай часткі Расіі і трошку Урала і Зауралля была разбита на 9 так, я разумею, акруг, 9 навучальных акруг. Вось. І на чале гэтай акругі павінен быў стаяць універсітэт, і ўсе землі, заходнія землі, якія былі захоплены Расіяй у часы Кацярыны II і заставаліся да гэтага моманту ў складзе Расійскай імперыі, яны былі ўключаны ў Віленскую навучальную акругу. А кіраўніком гэтай акругі стаў князь Адам Чартарыйскі. І з гэтага моманту пачалося тое, што можна называць паўнавартаснай паланізацыяй заходніх расійскіх губерняў. Справа ў тым, што тая вышэйшая адукацыя, якая адбывалася ў Вільні, напрыклад, да гэтага моманту яна не была пад кантролем свецкіх уладаў. Той момант, калі яе кантралявала свецкая ўлада згодна з палітыкай адукацыйнай камісіі Рэчы Паспалітай на чале з Гога Калантаем, вельмі вядомай постаці, да таго моманту вышэйшая адукацыя фактычна кантралявалася духавенствам і перш за ўсё езуітамі і піярамі. І таму асноўнай мовай, на якой ішло выкладанне прадметаў у вышэйшай навучальнай установе ў Вільні, была латынь. А што робіць Чартарыйскі? Ён робіць так, што адукацыя пачынаецца на польскай мове. І з гэтага моманту мы можам адлічваць тое, што было фактычна паланізацыяй. Але гэты, безумоўна, працэс меў пэўныя пазітыўныя бакі. І перш за ўсё тое, што Чартарыйскі дамогся, каб у Вільню прыязджалі найлепшыя выкладчыкі, найлепшыя даследчыкі з усёй Еўропы. Там былі немцы, там былі французы, там былі італьянцы. І тое, што мыслілася яму як выкладанне на польскай мове, яно насамрэч было шматмоўным выкладаннем. І адначасова з гэтым прыязджалі і расійскія прафесары, бо Чартарыйскі быў не проста падданым Расійскай імперыі, ён быў аднім з вышэйшых чыноўнікаў імперыі. І пэўны час ён фактычна узначальваў замежную палітыку. У 1815 годзе, пасля кангрэсу еўрапейскага, ствараецца новая геапалітычная адзінка – царства польскае. Тое, што польскія даследчыкі называюць кангрэсоўкай. Вось гэта кангрэсоўка, яна нібыта такая эрзац Польшча, таму што ўсё там ёсць
свое законодаўства, там ёсць свой прадстаўнічы орган, але вайсковая адміністрацыя знаходзіцца пад кантролем Петербургу, яе войска польскае узначае ў гэты момант родны брат і патэнцыйны пераемнік Александра I, вялікі князь Константин Павлович. Ёсць палітычны кантралёр з боку Александра, гэта сенатар Миколай Новосильцев, і ёсць насамрэч імператар, які з'яўляецца каралём польскім адначасова. Што адбываецца? Александр пачынае размаўляць з палякамі, яму вельмі хочацца спадабацца палякам у якасці іх караля. Ён ідзе на пэўныя эканамічныя саступкі. Вось той феномен, які атрымае Польша у выглядзе прамысловай лодзі, гэта насамрэч дзякуючы таму, што Александр зробіць лодзь, як бы мы сёння сказалі, вольнай эканамічнай зонай. Там будуць меншыя падаткі, там можна будзе выкарыстоўваць вольна наёмную працу, і тыя, хто будзе пераязджаць у лодзь, у тым ліку з нашых земель, з нашых губерняў, яны будуць там працаваць, і прадукцыя, якая будзе, перш за ўсё, тканіны, якія будуць ісці з лодзі, яны амаль што не будуць абкладацца падаткамі ў Расіі. Таму невядома, як разглядаць, што было імперыяй, што было калоніяй, але Ленін, пра якога ўжо згадвалі, пісаў, што адна з прыкметаў каланіялізму гэта калі метраполія выкарыстоўвае землі калоніі для збыта свайго тавару. Вось насамрэч у гэтым выпадку атрымліваецца, што царства польскае каланізавала ў значнай ступені расійскую імперыю. І такім чынам, паколькі царства польскае становіцца больш эканамічнай, прывабнай тэрыторыяй для заходніх губерняў, узнікае спроба, узнікае праект усё ж такі далучыць вось гэтыя губерніі, гарадзенскую, віленскую, ковенскую, я не памятаю наконт Віцебскай і Магілёўскай дакладна, але мінскую таксама. Усё гэта далучыць зноў да царства польскага. Зразумела, што нічога з гэтага не адбываецца. Уплыў чартарыйскага падае, і больш за ўсё ён падае ў той момант, калі высвятляецца, што ў Віленскім універсітэце існуюць тайныя арганізацыі студэнтаў. Тут нічога не зробіш. Любыя тайныя арганізацыі былі ў гэты момант забароненыя ў расійскай імперыі, і Новосільцаў, які пэўны час змагаўся за ўплыў на імператара, скарыстоўваецца гэтым дзеля таго, каб паслабіць свайго галоўнага суперніка і апанента і чартарыйскага, і атрымаць усю гэтую тэрыторыю пад свой кантроль. Тым не менш, паланізацыя працягваецца, і працягваецца вельмі істотна, таму што не быў Новосільцаў тым краважэрным паланафобам, якім яго рысуюць у польскай гістарычнай традыцыі. Ён быў звыклым чыноўнікам, прабачце, алкаголікам, і ён выконваў тое, што яму сказалі. Дабіваліся не русіфікацыі насельніцтва, маючы пад насельніцтвам на ўвазе тое, пра што казаў спадар Ігар, дабіваліся лаялізацыі. Вы павінны быць лаяльнымі да імперыі,
а далей размаўляйце на той мове, на якой вам хочацца размаўляць. І так было да паўстання 30-31 гадоў, калі фактычна расійская армія была прымушана змагацца з польскай арміяй, якую выхавалі на расійскія грошы, дзякуючы вялікаму князю Канстанціну Паўлавічу. Вось, і у гэты момант, калі адбылося паўстанне, высветлілася, што насамрэч справа не толькі ў мове, на якой ішла адукацыя, справа ў тым заканадаўстве, якое дзейнічала, а гэта былі ўсё яшчэ статуты Вялікага княства Літоўскага. Справа ў веры, якая была, бо большая частка насельніцтва была уніятамі. І пасля таго, як паўстанне было падаўлена, стала пытанне, а што далей рабіць. Са статутамі было ўсё панятна, усе магнацкія бібліятэкі былі канфіскаваныя, усе асобнікі статутаў Вялікага княства Літоўскага, якія знаходзіліся ў прыватных кнігазборах, былі фактычна скрадзеныя і былі пераданыя ў вельмі уплывовую установу, якая называлася Міністэрства фінансаў Расійскай імперыі. А калекцыю гэтых статутаў пасля міністр граф Канкрэн перадаў у веданне другога аддзялення уласна яго імператарскай вялікасці канцылярыі, якое займалася заканадаўствам, і паперку, квіток аб тым, што гэтыя статуты былі прынятыя, падпісаў сын былога рэктара Віленскага універсітэта і былы віцэ-прэзідэнт таварыства філаматаў Франц Семёнович Малеўскі. Пасля гэтага прымаецца рашэнне пра тое, што нічога не дзейнічае апроч імперскіх законаў, тым болей, што ў гэты момант ідзе поўная кадыфікацыя заканадаўства. Скасоўваецца дзейнасць статутаў, і наступны крок – гэта скасаванне уніі. Як заўжды знаходзяцца тыя, хто хоча вельмі скарыстацца зменай дзяржаўнай палітыкі. Ініцыятарамі фактычнымі скасавання уніі быў тагачасны кіраўнік уніяцкай царквы, мітрапаліт Іосіф Семашка і ягонае бліжэйшае атачэнне. Яны прапанавалі гэты праект, і падчас кадравых пераменаў у кіраўніцтве уніяцкай царквы яны фактычна правялі перадачу большай часткі і маёмасці, і кадраў пад кантроль расійскай праваслаўнай царквы. Всё гэта будзе працягвацца аж да пачатку 60-х гадоў, да пачатку так званых вялікіх рэформаў Александра II, калі былыя выхаванцы Віленскага універсітэту, слухачы галоўнай варшаўскай школы і студэнты паходжаннем з беларускіх і польскіх земляў, якія будуць навучацца перш за ўсё ў Петербургу, яны пачнуць збірацца якраз на тэрыторыі заходніх губерняў і ствараць тайныя таварыствы. Вось у гэты момант пачынаюцца дэманстрацыі ідэалагічныя ў падтрымку ідэі абасаблення польскіх і літоўскіх, я маю на ўвазе і беларускія, зямель у асобную дзяржаву, а на пачатку гавораць толькі пра іх аб'яднанне, але і пра адыход ад Расіі таксама. І каб перамагчы вось гэты ціск, уласнымі
рукамі віленскае кіраўніцтва гэта не магло зрабіць. Я зараз спрабую каментаваць успаміны такого дзеяча Александра Масалова, якому ў свой час Мураўёў дыктаваў уласныя ўспаміны. Дык вось ён адзначае, што амаль што ўсё кіраўніцтва, напрыклад, віленскага генерал-губернатарства, гэта былі расейцы па паходжанню, якія сталі сваякамі мясцовых элітаў. І улічваючы, што нават віленскі генерал-губернатар Назімаў не мог нічога з гэтым зрабіць, спатрэбіўся такі чалавек, як Михаил Миколаевич Мураўёў, якога называлі за іншыя заслугі, не за тое, што ён рабіў 63-64 гадам вешальнікам. Пра яго, думаю, мажліва, мы неяк таксама пагаворым. Вось, і патрэбіўся корпус карнікаў фактычна з Расіі, які быў прызваны, каб падавіць паўстанне і падавіць усе гэтыя тэндэнцыі. Чым гэта скончылася? Для імператара скончылася тым, што забіў яго шляхціч па паходжанню Ігнацій Грынявіцкі. Мажліва, каб у той момант Польшчу і Літву адпусцілі на волю, мажліва, не было бы і народнай волі і забойства імператара-рэфарматара. Дзякуй. Ну што, шановні сябры, калегі, мы сёння трохі перабралі з часам, але спадзяюся, што вам спадабалася. І калі ласка, што называецца, для тых, хто тут прысутнічаць, мы яшчэ можам хвілін 10-15 пагаварыць. Ну, а нашим глядачам у Ютубе мы кажам да пабачэння. Наступны сустрэч у нас плануецца ў чэрвені, ўжо будуць выступаць людзі па пытаннях, звязаных з тым, як існавала памяць у Вялікім княстве і ў сучаснай Беларусі. Ось, і яшчэ будзе у нас таксама, гэта, падаецца, будзе 14 і 21 чэрвеня, на сённяшні дзень такія даты. І 21 у нас будуць таксама ўжо знаёмы вам гаспадар Радаман Мацук і Груша з таксама круглым сталом пра закон і парадак, так назовем, у Вялікім княстве. Дзякуй за увагу.